Так, у нас ёсць. Усе ёсць, мы ёсць. Я адзінае не напісаў пост яшчэ ў соцсеткі. Зараз гэта буду рабіць. Так. Так. Вітаю всіх. Не, мікрофон не выключаны, я просто пост пишу яшчэ ў соцсеткі, дайце-ка момант. Мне патрэбна нейкі арт знайсці па Divinity. У Divinity вельмі складана неяк з артамі, а яны і дрэнна гугляцца. Вось канцэпт-арты, напрыклад. Я просто звычайна дадаю да пастоў што-небудзь з гэтых самых з арыгінальных артоў стваральнікаў. Вось, і вось гэта падойдзе цудоўна. Вось, просто што чамусьці яно, ну, тыпу, гугліцца, але іх не так шмат, як хацелася б. На некаторых гульні просто гіганцкая колькасць, нават не патрэбна шукаць штосьці, а вось Divinity неяк дзіўна. Так, гэта ёсць. Зараз я яшчэ ў блюскай закіну. Так. Добра, ёсць. Трэба сабе, можа быць, нейкае больш аўтаматычна гэта зрабіць усё. Рукамі пішу кожны раз. Ну, ў сэнсе, што паўсюль раскідваю. Вітаю ўсіх. Так, я зараз і яшчэ выведу сабе Twitch. Я просто і падзатрымаўся і яшчэ і даналаджваю толькі зараз. Зато я паснедаў перад стрымом, без пазітыўнага паснедаў перад стрымом, таму сёння без перапынкаў максімум там вадзічкі, гарбаткі сабе налью. Так, трэба скриншоты рабіць у прыгожых даспехах. Скриншот мне не яны дрэнна скеляцца, ведаеце, нават у соцсетку пакласці, там тое, што пашыреннем там 200 пікселей на 100 пікселей, яно вельмі дрэнна выглядае, калі яно расцягваецца ў любую соцсетку, калі выкладаеш, вельмі дрэнна выглядае. Вітаю, Чалавіч, вітаю, Чпатэйта, вітаю, Альсевіч, вітаю, Рэгана, вітаю, Тэнчык, вітаю вас усіх, вітанкі. Так. У мяне нейкія новыя штукі дадаліся у дашбордзе. Цікава. Ага, окей. Мне новая інфармацыя дадалася на дашборд, калі пры стрыме. Цікава. Добренько. Што я хацеў распавесці вам? Распавесці я вам хацеў аб тым, што мы літаральна наш апошні акт, але хоць і візуальна ён не такі вялікі, вось, мапа невялікая, гэта горад, але які ж ён усё ж такі вялікі, ну то бок ён не вялікі, але вялікі, каб вы разумелі. Ён не Baldur's Gate па памерах, але мы літаральна адзін дом даследавалі 1,5 стрымы. Я не думаю, што гэта так з кожным домом будзе, таму што мы ў наступны зашлі і там літаральна за 5-10 хвілін усё вырашылі. Вось, але ёсць магчымасць таго, што кожны дом будзе мець даволі такі, ну, разгорнуты квест, нейкі завяршаючы гісторыю нейкую, альбо развіваючы неяк, ну, пэўную лінію сюжэтную. Просто, калі што, мы можам пайсці зараз у канцоўку, прям зараз. Ну, мне нават на мапе адзначана, і я ведаю, што гэта канцоўка, і можна туды як бы тыркаць. Вось, просто... О, чырвона прынц дэнсіць. Так, глядзіце, якая справа. Гэта горад?
і мы ў горадзе, па сутнасці, што мы зрабілі, мы зашлі ў баракі магістраў, і... Што там? Боже, мы там крычаць. У баракі магістраў, і там мы правялі літаральна 1,5 стрымы. Мы спусціліся ў каналізацыі глыбока, я нават каналізацыі не скончыў. Я прыпыніўся і адклаў гэтую справу, таму што мы тады, я жадаю хаця бы, вось, тыпу, разабраць дом Кема, гэта лідар паладзінаў, і сёння мы туды накіруемся, і гэта будзе, ну, асноўна, што мы будзем рабіць, я не ведаю, колькі ён займе. Вось, далей ёсць консульства яшураў, я не ўпэўнены, ці будзем мы яго разглядаць. Ну, карацей, вось, пачнем з дома Кемаў, вось, там падаследуем, разбяромся, і вернемся хутчэй за ўсё на гэтую частку і паспрабуем скончыць вось гэты дом Майкла Роса, і зверху пойдзем раскрываць, разбірацца, што адбываецца, і, ну, вось гэтую частку, як бы выспачку будзем закрываць. Прыкладна такі план. Я буду пакуль консульства яшураў пазбягаць, пасля вось гэтага ўжо, можа быць, пойдзем у консульства. Прыкладна такі план. Вось, зноў жа, я не ведаю, колькі і як мы пакрыем. Вось. Вітаю, так, я ўжо павітаўся. У гэтым тыдні пачну працу над беларусізатарам Crysis Remastered. Цудоўна. Дзякую вялікі. Я сам у Crysis не ведаю, ну, я не думаю, што я дабяруся на стрымах. Вось, але я вельмі ўдзячны за працу. Я вельмі ўдзячны. Я бы пагуляў шчыра ў шутер. У мяне ёсць жаданне ў шутер пагуляць, які... Вось. Правда, у мяне ў думках быў Doom. Вось, просто што я не ведаю, куды бы яго ўпіхнуць у расклад, я просто сам сабе хацеў бы пагуляць. Не ведаю, нешта мне раптоўна захацелася шутера. Не ведаю, просто з'явілася такое жаданне. Нейкі такі актыўны. Мне падаецца, адзін са стрымоў па заказах быў файны, смешны. Ну, было файненька пастраляць, пабегаць. На здзіўленне я не чакаў. Я не памятаю, не так адносна недаўна мы нешта гулялі, і у мяне пакрыху вырасла гэтае жаданне. Вось. Так, мыш? Які мыш? Ось собака тут. Тут же собака. Альбо ты пра гульню нейкую. Калі чого, напрыклад, збіраецца класці яйкі. І вось мы ў кансулат пойдзем, ён... Маус PI. Вось. Так, хутчэй за ўсё Маус PI. За яго. Вось. Просто... ну так, гэта дакладна ён за яго. Ну, просто з'явілася такое жаданне, типу, хочацца нейкі, гэта самае. Было б файненька пагуляць штось такое. Так, што адбываецца? Я адчуваю жудасныя рэчы. Так, я адчуваю. Я чую жах, кроў, напушанасць, смерць і штосьці яшчэ. Штосьці горш. Яно прыходзіць, адчуваецца з-пад горада. Усе на месцы праходзіць на стрымах Crysis. Так, я бачу. Я бачу, што ён праходзіць. Я сам, ну, типу, не завітаваў на стрымы на тыя. Вось, я не тое, каб шмат часу, ну, типу, сядзець стрымы глядзець. Я іх калі ўключаю, то максімальна на фоне і нават не адбіваюся ў чаце, што гляджу, таму што я тады, я звычайна штосьці раблю ў гэты момант, і мне гэта потым, я павінен удзельнічаць у размове, хаця мне, ну, я магу адысці літаральна адразу ж. Так, пачакайце, гандлярка вось гэта. Так, я хацеў якраз такі аглядзець які-небудзь штукі на продаж і палепшыць сабе. Насамрэч, я хацеў перапрануць. Кагосьці я хацеў перапрануць прям поўнасцю. Іфана я хацеў перапрануць. Ён вясёлы, не, PI, ён кайфовенькі, такі пабегаць. Вось, просто што, як бы мы яго пачалі, і тут, зноў ж такая штука, як бы сам сабе я не пагуляю. Вось, таму што... калі я сам пагуляю, то тады, калі мы з яго зноў прагаласуюць, то атрымліваецца я як бы не... Ну, як бы у мяне будзе захаванне, альбо будуць спойлеры ўжо, я буду ведаць, што адбываецца далей. Таму яна пакуль пабудзе, і пры гэтым, ну, я не ведаю калі. Я зараз, калі гуляю штосьці, то тое, што я магу паставіць на паузу. Не тое, што я магу прям поўнасцю паглыбіцца. У мяне ўсё то, што я гуляю, у ідэале з актыўнай паузай, альбо нейкая карткавая гульня, Slay the Spire цудоўна просто працуе для гэтай мэты. Каб я мог, ну, тыпу, я штосьці магу рабіць, і у мяне з'яўляецца перапынак нейкі, там, напрыклад, у працы, альбо што раблю. Вось, просто пачакайце, я у любы момант магу пераключацца, то бок, ну, дазваляе штосьці мульці штукі рабіць. Вось. Завтра выйдзе цікавая чэшская гульня, карчма пунцовага аленя. Так, ты дэмку памацал, я не дабраўся. Давайце я на гэты тыдзень у свой календарык зайду. Вельмі зручная штука, гэта ў стэме з'явілася. У мяне ў календары ёсць адбіта некалькі гулень.
і яны выходзяць літаральна на гэтым тыдні. Вось якраз такі Dear In. Боже, надзе гэты календарык. А куды ён падзеўся? Ён жа быў. Учора яшчэ быў. Мне ён падзеўся кудысьці? А? А дзе мой календар? А, вось он, усё. У мяне, вось, літаральна заўтра Scarlet Dear In, калі вы не ведаеце, гэта адзіная такая штука, асабістасць стыля ў тым, што ўсё вышыта. І ў іх літаральна яны, ну, як бы, як рэферэнсы карысталі літаральную вышыўку. То бок яны большую частку з гэтага вышылі, потым, ну, не ацыфравалі напрямую, але хутчэй за ўсё як рэферэнс проста карысталі. Ну, вось. Некаторыя штукі зразумела, карацей, уся гульня выглядае як вышыўка. Вельмі круто выглядае, ну, тыпу, незвычайна. Я бы толькі за гэта варта звярнуць увагу. Ну на гэтым, на папярэднім тыдні у мяне штосьці іншае было. Frost Train, калі вы прапусцілі, ёсць першая частка бясплатная, і гэта на папярэднім тыдні ўжо выйшла. Першая частка была бясплатная, вы можете зараз нават у яе пагуляць спакойна, па-мойму, яна ўсё яшчэ бясплатная. Вось, гэта, па сутнасці, на базе першай бясплатнай гульні. Другая, хутчэй за ўсё, прям файненькая, я бы параіў хаця бы бясплатную патыркаць. Тэматыка Сноўпірсера, хто ведае пра цягнік, які едзе скрозь марозы, вось гэта, карацей, карткавая гульня ў гэтым жа стылі, вы прымаеце рашэнне, куды ехаць, і карткамі спрабуеце выхаваць свой цягнік, у якім спрабуеце выратаваць людзей у замярзаючым сусвеце. Вось, кайфовая. Так, мне спадабалася, бегаем спачатку па зялёнай вёсачцы, чухаем розных бурзікаў, а потым... Добра, я не тыркаў гэтую самую Scarlet Dear In дэмку, не ведаю, што дабяруся, але, ну, выглядае яна, як мінімум, візуальна, вы можете абавязкова паглядзець на Scarlet Dear In, яно таго варта. Так. Не ўся герой бэкграунды, як класічная анімацыя. Бэкграунды у дэмцы часткова ўсё ж такі вышытыя. Ну, ладно, я могу помыляться. Вітаю, Багема, вітаночки. Нібыта голос змяніўся. Па-першае, гэта раніца. Па-другое, у мяне... Я ўчора пасля канцэрта, і таму голос сеўшы яшчэ накрычаўся. Вось такая штука. Так. Та-та-та-та-та. А стрэйлеру бачна, там я не спойлеру. Не, я может быть, трейлер не до конца доглядел у гэтым самым Dear In. System of a Down, так. Так, ну, прям я реально накричаўся. Я давно вельмі на концертах не быў. Ну, літаральна, то бок 19-й год, мне падаецца, апошні раз перад ковідам, калі я хадзіў на канцэрт. Вось. Файна, яно было файна. Мне прямо спадабалася. Кайфово. Зноў жа, мне больш працавала таму, што я давно на канцэртах не быў. Ну, вось, ну, для мяне... Я раней вельмі часта хадзіў на канцэрты, а тут літаральна ўжо гадоў 7, як абсалютна... Па-мойму, я ні на што так і не схадзіў ні разу за 7 гадоў. Ось. Да, таму гэта было прям кайфовенька. Распакаваўся. Ну, зараз, можа быць, панясецца. Галоўнае, квіткі набыў, і я нават забыўся пра тое, што я квіткі гэты набыў. Я забыўся пра тое, што System of a Down будзе, я там 10 год назад іх набываў. Ось. Цяпер хадзі. Ну, паглядзім, што... Яно ж, як бы, грошкі ёсць. Гэта ж, як бы, такая штука. Таксама трэба кантраляваць. Нешта я гляджу, гэтага каваля ўсё на сілу. Нам нахрен гэта не патрэбна. А можна нейкага чэла, які будзе нам рэчы на спрытнасць прадаваць? Калі ласачка, мне вось такое патрэбна. Лухта. Так, тут ні халеры няма. Опа, там кніжачка нейкая валяецца. Што ты такое? Піксідаст, гэта у нас, по-моему, ёсць. Вось, што мы робім зараз? Мы накіруемся на заходнюю частку горада і паспрабуем даведацца што-небудзь пра лідара паладзінаў, таму што нешта з ім падазрона, нешта не ў парадку там зусім. Вось, і каб даведацца, што з ім, трэба трошкі абшукаць яго дом, таму што жанчына, якая прыбіралася ў яго доме, кажа, што там нейкія... У некаторых месцах нейкі шэпт чуйны. Вось, і сам ён змяніўся апошнім часам. Вельмі падазрона. О боже, тут нормально так разнесло город.
Ведаю, але канцэрты гэта вельмі файна, вартая таго. Ну, я як бы ведаю, я раней просто прям літаральна на ўсё, што магчыма, толькі хадзіў. Ось, нават на мелкія беларускія гурты, якія, ну там, па сутнасці бясплатна выступ, просто зайдзі і ўсё, дзе-небудзь у бары якім-небудзь, вось такое, то бок прям да халеры чаго такога наведаваў. Вось, просто потым неяк збілі мне стрык у выніку. У яго на галаве мазгавы чарвяк, я ўпэўнена. Дзесьці ж я чуў такое, што ну тут паўсюль гэтыя чарвякі ёсць і гэта тады яшчэ ну тыпу як жарцік было, але ж яно потым у ідэю Baldur's Gate 3 і перарасло. Ось. Упершыню за тыдзень нарэшце на Twitch зайшла, бы раней так прыемна, што ты тут як я заўсёды. Я тут заўсёды, я нікуды не падзелася. У мяне пытанне ёсць, БМ, я не бачыў тваіх стрымоў, але я апошнім часам рэдка гляджу, ну, апошнія пару тыдняў, 2-3 тыдні я ўвогуле Twitch мала гляджу, таму што заняты. І у мяне проста пытанне, ты пераязджала, і ты пераехала нарэшце, так? У цябе стрымы ўжо з'явіліся назад, альбо я просто, ну, тыпу, я не бачыў. Я просто рэальна я мог лёгка прапусціць. Я не толькі прям сачыў. Вось, ці то з карцінай намаляванай крывёю звязана. Думаеш, яны звязаныя? Я не думаю, для тых, хто прапусціў, тут ёсць чалавек, які сваёй крывёю робіць малюнак. Вось, ён выкарыстоўвае крыніцу ўнутры сваёй крыві, каб дадаць колераў, ну, фарбы ў свой малюнак. Вось, і як бы ён не выглядае настолькі вар'ятам. Я думаю, што не звязана. Опанькі. Так, а мы можам неяк? Ты, пачвара безда, не бачыце ўнізе? Так? Яе можна абабраць. І што мы зробім? Телепартацыя. Дзе там захавацца, па-першае? А то мала ли тут людзі будуць нездаволены тым, што я тут телепартую пачвар бездані. Бум. Файненька. Ну, хаця бы стрэлы. Ифан, забирай. Цудоўна. Я переехал так, але я переехал балансужыць на канапе ў тоді Эрікі, таму і не магу стрыміць. Зразумеў. Ну, не, ну як бы ты можаш, але я разумею, што гэта, конечно, не звычны сетап абсалютна. О, на фінес ёсць. Блин, я, по-моему, з Ифаном мы ўжо разабраліся, што Ифану лепей пакінуць усё як ёсць, няхай ён будзе ў гэтым старым сеце, просто ён у ім дамажыць больш. Хоць гэта і складана. Ты, падазроны чол. Мне вельмі пашчасціла, калі рахавалі пачвары бездані. Яны нікуды не пайшлі, нават і блізка не падабраліся да маёнтка кемаў. Я ведаю, што некаторыя людзі згубілі ўсё. Спытаць, ці пачвары бездані гэта прычына, чаму так шмат людзей у горадзе. Некаторыя так. Але тут большасць для таго, каб гандляваць з кемам. Так, з ім цяжка разабрацца, але на шчасце наша дапаможніца Кэт ужо прабралася ў маёнтак. Кемы не згубілі нічога ў атаке. Так што Кэт спрабуе пераканаць іх, каб яны трохі падзяліліся. Сказаць, што ён вельмі давярае гэтай Кэт. Хто яна такая? Яна наш лідар. І вельмі добрая гандлярка ў гэтым выпадку будзе. Ты можаш сустрэць яе ўнутры, і яна можа нават з табой пагандляваць. Добра. Ну, яго не тое, каб шмат. Тое, што мяне цікавіць. Можна, конечно, было б прадаць, але просто трымаем гэта на ўвазе. Так. А той малюнак хіба не за аўтарствам ягонага бацькі? Не, яго бацька, той малюнак, які на плошчы, гэта ён сам намаляваў, але гэта яго традыцыя яго сям'і маляваць крывёю. То бок, ну, яго тата быў моцным магам крыві, не магам крыві, а магам крыніцы, так? І атрымліваецца, у яго атрымлівалася так. І ён спрабуе тую ж самую тэхніку. Вось, хаця ў яго крыніцы, па ідэі, няма, таму што інакш бы яго магістры бы залавілі. Вось. Не. Тую. Я зразумеў, пра што вы. Тыпу, у маёнткі кемаў, тыпу, якая вісіць. Дакладна, штось такое было. Вы маеце рацыю. Магу просто, вядома, не тое, а я чалавек звычкі, таму цяжка перажываю гэтую праграме. Ну, разумею. Пра карціну кема, як бацька маляваў. Усё зразумеў.
Так. Калі ты шукаеш кэт, яна ацэньвае ўсе антычныя рэчы кемаў. Прайшоў ўжо пэўны час, але чаму бы не закупіцца, пакуль ты чакаеш? Слухайце, яны абкрадаюць маёнтак зараз? Яны абносяць маёнтак. Я амаль 100% упэўнены, яны абносяць маёнтак, пакуль мы з імі размаўляем. Яны такія, ну, яна там прыйшла дамовіцца, каб яны трохі падзяліліся. Ага. Так мы і паверылі. Ну, нешта такое. Рэальна, у іх набор іх рэчаў, яны абносяць маёнтак кемаў. Так. Добренька, хрен з ім тады. Крэгганім. Чалавек перад табою апрануты ў розную у вельмі парваную вопратку. Ён выглядае, што ён глядзіць на цябе ад ремонту свайго зламанага інструменту і усміхаецца і ківае табе. Адзін падарожнік іншым. Вітаю, дарагі падарожнік Луронта. Я не ведаю, што новенькае нешта. Шукаеце штосьці, каб асвяціць падняць настрой у гэтым сумрачным горадзе. Пытанне ад Undead. Спытаць наконт яго падарожаў. Ці ведае ён месца, дзе андеды спакойна жывуць? Добрае пытанне. Калісці. Эвдек, я не ведаю, што ёсць такое. Дзякуй, што спытаў. Перад мной зараз з'явілася новае выпрабаванне. То бок ён бард. Спытаць, як яго атрымліваецца быць у такім добрым настроі ў гэтыя дрэнныя часы. Ну, слухай, Раф, у пэўны момант, даўно я вырашыў, што ў паэзіі ёсць две мэты. Паскорыць раку слёз людзей, альбо спыніць яе. Азірніся, ты знойдзеш жах, і сум, і адчай. І які сэнс у суме ад барда ў горадзе, які асаджаны безданню і падзелены вайною? Мая прывілегія і мая справа нагадаць людзям Аркса, што існуе блакітныя нябёсы і зяючая соненька за гэтымі аблокамі. Окей, я тебе зразумеў, мужик. Давай-ка спой мне, калі ласка. Буду шчаслівы. Мае словы падымуць твой настрой, можаш не сумнявацца. Але мне патрэбна, каб вы заплацілі. Так што я запытаю трохі золата, калі у вас ёсць крыху. Сотніку пытаем. Слухайце, у нас там мульёны. Кемы? Не, там іншыя. Хаця, ну, тыпу, там іншыя кемы. Дарэчы, я толькі зараз разумею, што гэта можа быць пасылка ўвогуле. Так. Добра, 100. Ён маша сваёй... Так. Ён апускае свой капелюш, і пакуль ён пералічвае манеты, якія вы яму перадалі. Так. Якую бы паэму вы хацелі паслухаць? Старую класіку альбо нешта асобнае? Асобнае, конечно, сваё. Прысаджвайся, Раф. Адпачывай. Дай-ка мне момант прачысці сваё горла і слухай. І зараз System of a Down пагнала. Давайте. Фігач. Can I sell you a real one? На черепахи, ну. Цікава, ён, блін. Чаму у мяне такое адчуванне, што з чымсьці звязаны? Ён нейкі настолькі выбываецца, не падвязаны сюжэтна ні пад што у мяне адчуванне, што ён літаральна прям, можа быць, з першай часткай звязаны. Ён просто реально выбіваецца абсалютна. Тут большасць персонажаў не для нейкай мэты пастаўлены, ну, нейкай. О. Окей.
Нешта лухтаненькае ўсё навокал. На. Это просто Воло. У Воло, па-першае, ну ён знакаміты персанаж вельмі. Воло прям адзін з такіх папулярных. Ну прям знакамітых. Вось персанажаў ДНД, і Вола мае гісторыю скрозь усю гэтую самую, скрозь весь Baldur's Gate 3. Вось. Таму трохі дзіўна, што мы сустракаем барда ў самай... Па сутнасці мы ў канцы гульні, так-то. Дзіўная проста камбінацыя атрымліваецца. Such a lonely day. І ён пагнаў такі пакрыху. Не, я ж паспытаў, ён наадварот падняць настрой хацеў. Ось, ён нешта больш пазітыўненькае, такое актыўненькае абыграў. Ён праз першай гульні швэндаўся. Ну, ён агулам, тыпу, персанаж, які, тыпу... Ён персанаж, і каб вы ведалі, на ім трейдмарка вісіць Wizards of the Coast. Так што яго немагчыма выкарыстоўваць у любых гульнях па ДНД, калі на гэта дазволу не далі Wizards of the Coast. Вось, хаця вы можете рабіць гульні на тэму ДНД, вы можете спакойна выкарыстоўваць баявую сістэму ДНД ў сваіх гульнях, калі вы раптоўна распрацоўшчы гулень, і вы не ведалі пра гэты факт, але вы можете спакойна распрацоўваць гульні па ДНД. Адзінае, вы не можете карыстацца сусветам, які належыць Wizards of the Coast. То бок вы не можете карыстацца ўзбярэжжам мячэй, вы не можете карыстаць у розных персонажаў тыпу Вола і астатніх. Богі, дарэчы, я не ўпэўнены, што яны з'яўляюцца трейдмаркай. Ну, богі вось містра і астатнія, яны, па-моему, не з'яўляюцца трейдмаркай, але гэта ўжо нюансы трэба паглядзець. З іншага боку, вы можете спакойна проста пераназваць, і там трейдмарка вісіць літаральна на імя, толькі на імя. То бок вы яго просто перапранаеце і, можа быць, крыху мадыфікуеце гісторыю, калі ласачка у вас ёсць. Хаця, ну, з іншага боку, чаму бы свайго персонажа просто можна зрабіць. Калі вам на такі выпадак вам вельмі хацелася зрабіць гульню па ДНД. Вось. Я таксама думаю, што гэта Воло. Думаеце? Дарэчы, калі вы не ведалі, то Воло не з'яўляецца бардам. Клас Воло — гэта чарадзей. Калі вы не ведалі. Вось, ён не з'яўляецца бардам. Ён паводзіць сябе як бард, і пры гэтым ён можа ў розных образах з'яўляцца, ён можа як алкаголік з'яўляцца, ну, тыпу, яго персонаж вельмі такі зменлівы. Вось, але па сутнасці, ну, ён, дарэчы, любіць выпіць, так-то. Так. Думаеце, так, Крэг Генем. Ну, калі спасылка, то я не вельмі читаю. Волопанк. Ну, ён Волатампус. Яго поўнае імя Волатампус. По-моему, нешта такое яго поўнае імя, калі я не памыляюся. Істра, багіня не магіі. Ну, ідэальна. Вось. Карацей, вось вам карысныя факты, калі вам было цікава. Так, яны дакладна маёнтак абносяць. 100%. Гандляр гэта самае, хістае галавой пад рытм барда, але спыняецца, калі вы набліжаецеся. Яна глядзіць нам нервова на маёнтак, а потым зноў на вас 100% адносіць. Шукаеце чагосьці асобнага? Так. Варыянт Андеда. Паправіць сваю вопратку. Яна выглядае напужанай. Яна заўважыла штосьці незвычайнае? Я што, па мне настолькі заўважна. Я трохі нервуюся, гэта праўда. Яна глядзіць над навісаючы маёнтак. Бачыце за мною? Гэта маёнтак Ліндера Кема. І калі верыць Кэт, у Кэма ёсць там нешта карыснае. Настолькі карыснае, то мы станем багатымі на ўсё жыццё. Яна зараз там шукае гэтую рэч. Я не ведаю, што гэта такое, але Кэт абяцае нашы жыцці зменіцца ў лепшы бок. Спытаць наконт Кэт, хто яна такая? З такім імём не дзіва, што п'е. Ну так. Слухайце, каб я не схлусіў. Я зараз вам сказаў, а я не ўпэўнены. Волотам... Пачакайце-ка. Волотам Геддарм. Пачакайце-ка. Гэты чэл? Крэг Ганім. Ну, ўсё яшчэ не... Гэта самае, не поўнае. Я чамусьці запомню Волатампус, але не, поўнае імя Волатамп яго. Але скарочана Воло проста яго. Лічыць усе. Ну?
А божахна, у мяне партпрагляд стрыма павіс. Дайце-ка момант. Я спадзяюся, гэта не разрыв зноў. А то на папярэднім тыдні нешта Twitch прям адваліваўся вельмі агрэсіўна. Я лепей зараз дадатковыя вокладкі Твіча пазакрываю. Можа быць, яму гэта нервуе яго. На усялякі. Так, дропаў няма, не, ну, падаецца нармальна ўсё. Чаго яны такія смелыя, кем жа жывы візуальна, па крайней меры? Я не ведаю. Ну, тыпу, я не ведаю, чаму яны пролезлі, але, можа быць, пакуль кем заняты сваімі войнамі, яны якраз такі абносяць яго. Зараз разберомся. Яна гандлярка і... Ну, пачакайце-ка, апрейзер. Ну, гэта... Апрейзер. Я што, я забыўся, што гэта значыць? Ну, той, хто ацэньвае, ну, гандляр, па сутнасці. Але гэта любы чалавек, які, па сутнасці, спецыяліст у ацэнкі рэчаў. Яна злачынка, яна злодзей, яна проста крадзе рэч. 100%. Яна ацэншыцца, ну, гандлярка, і вельмі добрая ў гэтым. Кему вельмі падабаюцца яго багаці. Ён прыносіць іх кэт, каб спытаць, колькі яго калекцыя каштуе. І потым плавае ў сваім багаці, як яшчур на сонца. А потом яе голас паніжаецца да мяккага шэпту. Людзі кем, яны проста становяцца багацей і багацей, пакуль рэшта ледзь збірае сабе на жыццё. Кэт лічыць, што мы заслугоўваем большага, і я веру ёй. Зразумеў. Ацэншчык. Так, ну, яно так. Той, хто ацэньвае, па сутнасці. Таму што проста гандляр, напрыклад, дамамі, гэта было бы вельмі дзіўна проста. Жалаба. Пам-парам-пам-пам-пам. Так, мы тут можам трошки зазірнуць у дом. Я так разумею, нас запусцяць, так? Звонку. Яны абносяць. Мне падаецца, Кэт проста пакрыху рэчы гэтай выносіць. Альбо кажа, альбо падманвае Кема і кажа яму... Вось, Паўліна Кем, і ў яе нехта яшчэ прыйшлі госці нейкія. Добренька, давайте разбірацца з домом. Толькі перад тым, як мы пойдзем у сам дом, вы ведаеце, як мы робім. Мы абавязкова ідзем не туды, куды гульня нас пытае, таму мы агледзім, што ёсць звонку. Цікава, тут сцяну разнесло. Калі б яны абносілі маёнтак якога магістра, было б зразумела, тут мужика, які зараз усім кіруе. Мне падаецца, яна проста падманвае Кема ў тым, што варта, што не. Тыпу, ён сам прадае гэтым гандлярам тое, што не вельмі ёй кажуць, ну, яму кажуць, што яно нічога не каштуе, а яно насамрэч дарагое. Яно тыпу неправільна ацэньвае іх спецыяльна, каб яно трапляла людзям у рукі на вуліцах. Вось, на Hollywood Animal адпраўляецца 2500, дзякуй вялікі. Яшчур напявае яшчуркавую мелодыю. Яна не тое, каб непрыемная, але вы не можете яе пазнаць. Давайте-ка тут яшчэ ўзбярэжжа можна агледзець. Раз можна, то мы ходзім. Як жа я внесла... Опанькі. Як жа я абнесла маёнтак Казадору кожную карціну лыжку. У мяне літаральна персонажы стаяць літаральна перад гэтым маёнткам, і яны там стаяць ужо нармальна так часу. Яны там прастаялі ўжо, можа, год. Я так і не дабраўся. Подозрное место. У мяне ёсць жаданне пагуляць у этот сам Baldur's Gate 3. Ну, дабіць яго просто для сябе ўжо просто скончыць. Вось, але мне зараз перанасычэнне трошки Divinity. Ну, як не перанасычэнне, неправільнае слово. Але я адчуваю, што я жадаю штосьці, ну, іншага жанра нейкага. Хаця, я скажу, тыпу, у мяне ёсць жаданне, ось, літаральна яно з'яўлялася некалькі разоў за тыдзень, просто ўзяць ды дабіць Baldur's Gate 3. Ось, просто што... Мне дэмотывуе вялікая колькасць квестаў. Хоць у мяне там не што, каб шмат засталося, але просто ўжо... У мяне праблема. Я зразумеў, што у мяне праблема, калі квестаў да халеры. У мяне гэта было складанасць у другім акце, у пэўны момант. Вось, гэты акт мне падабаецца ў гэтым сэнсе больш, таму што ён нейкі больш прамалінейны. Так. Это Баттер? Ооо. Баттер дабралась до Аркса. Зараз мы паглядзім на яе просто.
Адразу дабег да прадметаў. Чырвонаму прынцу, гэта нам. Гэта лось, няхай будзе. Батар, памятаеце дзяўчо з выспы з Форта Джой? Яна дабралася да Аркса ў выніку. Увесь гэты час яна прабралася, дзяўчо гэта, і вось тут літаральна каля Аркса і скончыла сваё жыццё, таму што пачвары бездані атакавалі. Мне падаецца, мой нескончаны ран захрас у месяцовых вежах. Вось, дарэчы, ну, праблемы такой не было ў першым другім акце. Другі акт увогуле ў мяне на адным дыханні просто прайшоўся, я прям лёгка яго ляснуў. Вось, а вось Baldur's Gate мяне дэматываваў, і яшчэ горш стала. Так. Цікава, я зброя на 5 ўзровень. Ну, лагічна, лагічна. Дзённік яе. Прызвычаілася да народу грифа апошнім чынам. Апошні тыдзень я прастудзілася, і Волц дал мне палову свайго супа. Сказаў, што мне патрэбна заставацца ў добрым стане. Яна паводзіла сябе так, каб я проста працягвала трымаць варту, але я ведала, што яна гэта не так проста. Суп на смак быў як цвілыя шкарпэты, але ўсё ж такі. Так. Людзі заходзяць і выходзяць з гэтага месца ўвесь час. Прычым тут? Я так думаю... Я так разумею, што гэта нататнік, які бы я з яе атрымаў яшчэ ў Форце Джой. Так. Хутчэй за ўсё. Окей. Добра, а мне цікава, ці магчымы варыянт, у якім яна выжывае? Ну, просто выглядае так, што напад пачвар бездані гэта непазбежная штука. Можа быць, акрамя таго... слухайце, у мяне ж была магчымасць прыяднацца да пачвар бездані. З прывідам паразмаўляць, дакладна. Блін, вы бачыце, я забываюся пра гэтую здольнасць. Яна чамусьці размаўляць з мёртвымі мне натуральна у гэтым самым, у Baldur's Gate, а вось тут я забываюся, што ёсць магчымасць літаральна просто духаў устрэць. Не, яе духа няма. Ну, гэта ганьба. Трохі, гэта настолькі відавочны персонаж паразмаўляць. Шкада. Мне падаецца, можна выратаваць яе, калі пагадзіцца на ўзаемадзеянне з пачарамі бездані. Ну, тыпу, стаць на іх бок. Але ж гэта можа зрабіць толькі Фейн. Толькі Фейн жа звязаны з гэтымі пачарамі бездані сюжэтна. Хаця, ну, можа быць, там для іншых знойдзецца і свае прычыны. Просто тады можа пераканаць іх у тым, каб яны не атакавалі Аркс. Гэта я іх адразу просто нахрен паслаў. Мы тут у маёнтачак зайшлі. Я просто могу прайсці праз галодную браму, але мне цікава, што тут звонку. Забывай пра духаў у гульні, дзе палова квестаў вырашаецца праз духаў. Гэта праблема, ну, тыпу... Я не ведаю, чаму мне гэта незручна. Я просто літаральна, тыпу, тырк, і мне патрэбна кожны раз... Я памятаю просто, як у Baldur's Gate я атрымаў здольнасць размовы... божухна, гэта новыя дэманы. Новыя дэманы, давайте захаваемся. Зараз. Карацей, я, калі ў Baldur's Gate 3 гуляў, як толькі атрымаў магчымасць размовы з мёртвымі, літаральна кожны чэл тыркаўся, і я спрабаваў размаўляць з кожным мёртвым. Гэта адчувалася як унікальная, важная штука. Тыпу, прям унікальная. А тут яна неяк не ўспрымаецца ўсур'ёз. Я не ведаю, у мяне проста няма такога нейкага кантакту. Типу, просто там ты такі, о, я так могу, іншыя персонажы так не могуць. А тут, типу, о, не, сюжет мяне сам сябе неяк выцягне. Так. Ты. Немезіс Хардпірсер. Добра. 20-й ўзроўні? Не, халера сабе. Якія вы тут сур'ёзныя.
Гэта вязьмар не карыстаецца знакамі. Не, ну слухайце, гэта я падзабываюся карыстацца знакамі. Гэта ж не значыць, што я зусім не карыстаюся. Так. Я бы хацеў, каб яго тэлепартнула нахрен адсюль. Мне ёсць нейка куды-небудзь забрацца, заскочыць. Пляцоўка. О, тэрарыум з клеткай. Цікава як. Блин, Ифан. Ты не зможаш, так? Я просто не жадаю Ифана подставлять, каб ён... Яны просто зараз накидаюць усяго у гэтае месца. Давайте обойдем вось так. Все роўна далёка, так? Ёсць, цудоўна. Скокнуў. І бясплатна яшчэ. Ідэальна. Мы занялі ўдалую пазіцыю і зараз баражам... Старгейзер, каго б у вас так? Вось гэтага лучніка, давайте яго. Баражам. Бам! Цудоўна. Ифан просто імба. Як жа мне падабаецца, як размову з духамі абыгралі ў фільме «Гонар сярод ваяроў». Дакладне з мёртвымі. О, гэта, блин, я гэты жарт узгадываю просто так, час ад часу. Ачмурэнніша, мне прям падабаецца. Гэта настолькі ачмурэнна было, што просто немагчыма. Для тых, хто не глядзеў Гонар D&D Dungeons & Dragons Гонар сярод вароў, я вельмі раю, абсолютна такая весёлая дурка. Прям вельмі перадае гэта самае дух D&D, прям як ён ёсць, а не так як ён тыпу D&D, які вы уяўляеце, гэта тыпу Удар пярсцёнкаў, альбо не ведаю там Гульня престолаў, альбо што-небудзь яшчэ такое. Насамрэч гэта вось тыпу Гонар сярод вароў. Не ворового пошла, злодею. Так. Давайте паучка. Мне потрібен паук. Я ждаю паучка. Мне потрібен паучок. Так, раз паучок. Я кину. Треба не картаваць. Блин. Адзіны мінус, што Ифан там стаіць, гэта то, што он далёка. Ведаеце? Типу, адзіная праблема. І яны... Слухайте, яны ж баяцца атруты, правильно? Блин, альбо... Во, я ведаю, што я зраблю. Я вось гэтага чэла замкну вось тут. Вось так зраблю. Вось. І рабі ты з гэтым што хочаш, мужик. Жадаеш прабегчы, аббягаю ўсё па колу просто. Ау, эй, балюча. Блин. Там можна прабегчы. Во я крыва паставіў яе, а? Там можна было просто прабегчы. Ау. Фейн уже як бы тэхнічна помер. А можна не? Не забівайце Фейна. Забілі Фейна. Так, добра. Фейн адрадзіўся, ён скарыстаў кубачак гэта свой. Так, Guardian Angel ёсць. И давайте тут что-нибудь. А чему я не могу? А чему я щит не могу кинуть? Чему он не кидается? В чем проблема? Вот зараз. Пам. Нормально. Подойди. Фейн ці зноўку Ифан. Гэта Ифан. Гэта зараз откинуўся Фейн, потому что он неудало стоял. Он неудало стоял. Давайте, блин, маланочками их. Давайте хотя бы так. Бам, стан и шок. Неблаго. Хотелось бы их усіх телепортнуть отсюль, але мы гэтага не зробім просто. Давайте-ка магічную броню на усіх навокал. Просто невеличкая оборона. Так. Хляска, живи, а? Не помры. Просто не помры. Так, на гэтым стан, на гэтым няма. Я могу неяк у вас тут камянём кинуть-то? Не? О, почекайте-ка, мне падаецца у Лоис зараз. Лоис, скажи-ка мне, у меня, по-моему, падаецца у тебя резисты зараз разогнаныя. О, резисты атруты на гэты сам разогнаны. У плюс. Мы можем атруту тут спокойно раскидывать и не клопотиться на наконт гэтага. Так, вось она атрута. И Silence на двух. Правильно? Есть. Цудоўна.
Як шматдзетная маці, ну, трошки ёсць. Яны проста яшчэ на ўзровень вышэй за мяне. Гэта не дапамагае. Пам. Мінус раз. Адзін з ворагаў пайшоў. І фанымба. Я просто, ён разагнаны просто ў сраку. Я не магу, гэта просто нешта неперадаваемае. Пам. Абсалютна прабіваецца скрозь усе брані, якія толькі ёсць. І яму нарм. Ведаеце, яму нарм. Проклятое полымя накладаем на стрелы. Будем страляць. Усё, яны адступілі, яны зноў напужаліся. Мы аднаго забілі, яны збеглі. Як і ў папярэдні раз. Зараз пачакаем, пакуль атрута знікне сама па сабе, я пакуль пагляджу чат. Не адразу ідэнтыфіцырую іх дзяцей. Слухайце, там Іфан і Фейн, хто так назваў іх падобна? Навошта вы так зрабілі? А? Слухайте, мне падаецца... А, не, вось. Я б ужо падумаў, што гульня не разлічвала, што я заб'ю дэмана, таму што яго проста-напросто не з'яўляўся хітбокс. Карацей, так, дэманы баяцца. Яны проста, тыпу, вынесці аднаго і адразу ўжо ўсё пачынае... Ну, ўсё спакойна, проста бярэш і прабягаеш далей. Атрута збіраецца знікаць ці не? Так. Лоіс. Там амаль Сірлора 84 здоровья. Да хопить бегать, спыніся. Шалёная вавёрка, ты заб'еш сябе просто. У яго літаральна 84 здоровья засталося. Шалёны. Твою ж. Сірлора. Хопить так рабіць, а? У нас, блин, уся паці займаецца тым, што ратуе одну вавёрку просто. Вось і ўсё. Мы реально бодігарды вавёркі ў гэтай гульні. Самозабойца. Бачыце, што ён робіць? І, дарэчы, нешта не збіраецца нейкая тэрыторыя гэта знікаць. Давайте мы торнадо просто прыбяром. Ось так зробім. Потому што они нешта не могуць усё разабрацца з тэрыторыяй і не могуць прайсці нормально. Оп. Цудоўна. Ну-ка, ты у нас што? An inscription at the terrarium's base identifies its contents as a wailing mandrake, a species you've not known of in spite of your impressive scholarship. Надпіс на гэтым тэрарыуме падпісаны як крычачая Мендрейк. Мендрейк — это... Мендрейк. Ну, гэта ёсць такая, проста я не ведаю, як яна называецца. Мандракора. А, ну, добра. Крычачая мандракора. Это мандракора. Пам-пам-пам-пам-пам. Окей, як скажете. Так. Расліна, про якую вы ніколі не чулі, нягледзячы на тое, што вы добра адукаваныя. Вельмі хочацца... Можна разбіць, можна агледзець, можна разбіць і проста сысці. Агледзець. Нельга разглядзець кожную дэталь праз шкло тэрарыума. Але немагчыма прапусціць гэтыя вялікія бутоны, карацей. Так. Ідэальна для таго, каб збіраць кроплі дажджу. Альбо насекомых, магчыма. Вельмі хочацца, трэба разбіць. Ёсць варыянт. Давайте пакуль не будем. Просто занатуем сабе, што тут ёсць мандрагора. Будем разбіваць, калі плюс-мінус тут разберомся ў маёнтку. А ты што такое? А божух, яно яшчэ размаўляе. Так. Расліна раскрываецца перад вашымі вачыма. Resplendent, не памятаю, што гэта такое. Яно выпускае салодкі лёгкі пах. Быццам бы ў розы, але больш як гэта? Ачмурэй, так это. Які чмурэе. Вось. Аблізаць, ну, тую разбіць патрэбна, а гэтую давайте паназіраем. Так, пах гэтай расліны накіроўваецца на вас, калі поўнасцю напаўняе вашыя ноздры.
ваше ўсё цела пранікае праз ўсё ваше цела. Вы павінны, што вы ўпэўнены, што вы ўжо свеціцеся. Так глыбока заходзіць гэтае цяпло. Шкадаванне. Нашае шчасце павінна быць шкадаваннем богабуджанага. Наше... Ты дзіўны. Ты гучыш як механічная расліна. Так, насалода і шкадаванне. Празмаўляць, паспрабаваць, каб ён патлумачыў значэнне гэтых слоў. Незвычайная расліна працягвае паўтараць слоў, быццам бы паўтарае словы кагосьці, а не спрабуючы размаўляць самастойна. Адвакат мёртвы. Доктар у... Адвакат. Адвакат гэта дэмон. Так, працягваем слухаць. Вечныя. Забяры яго, вечныя. Забяры вечнага. Што гэтая хрень робіць у маёнтку Кема? І што дэманы рабілі тут? Няўжо Кем з дэманамі дамовіўся? Кветка заціхла. Кавенант можна адрэзаць. Няўжо яны... Ну, у мяне ёсць падазрэнне, што пакуль адзіная сувязь гэта, што ён з дэманамі неяк звязаўся. Ну, Кем я маю на ўвазе. Ну, альбо не ведае пра тое, што дэманы ў яго на тэрыторыі. Таму што гэта хутчэй гучыць як размовы дэманаў паміж сабою. Іх абмеркаванне. А вы хто такія? О, якія вы прыгоженькія, совушкі. Але у вас одна мёртвая. Вы што робіце? У вас тут Джиммі мёртвы. Цікава. І тут яшчэ дом. А Оіфе назіранніца за совамі. Элегантная назіранніца за совамі назірае за вас, глядзіць на вас над паперкамі. Так. Яна ківае у рэзкім вітанні. Так. Набыць што-небудзь? Не. Спытаць, што яна робіць. Ты што, не можаш пачуць пах цудоўнага водару гаўна соў? Гэта завярня. Спосаб камунікацыі лорда Кема з рэштай Ревілону. Зараз я адсылаю маіх пернастых, ну, пухнастых тут так-то больш падайшло бы, пухнастых сяброў, каб мабілізаваць паладзінаў паўсюль. Вайна непазбежна. Але лорд Кем добры лідар, добры чалавек. Ён абароніць нас, я ўпэўнены ў гэтым. Ён хутчэй за ўсё адправіў цябе за апошнімі навінамі? Я бы хацеў ведаць, што адбываецца ў сусвеце. Што яна можа распавесці? Ревілон вялікае месца, даражэнькія. І ўвесь ён у раздраі. Мы... Так, што дакладна вы жадаеце ведаць наконт кожнага з месцаў? О, цудоўна, можам пра навіны іншых мясцовасцяў паведаць. Лорд Кем скончыў шатландскую прыватную школу? Чаму? Я штосьці прапусціў? Так, Форт Джой. Мы нічога не чулі ад Форт Джой уже даволі даўно. З таго моманту, як група ренегадаў магаў крыніцы збегала, забіўшы бішапа Александра, біскупа Александра ў працэсе. Я не фанатка магістраў, ну, як мінімум зараз. Але я не магу не паверыць у тое, што смерць Александра была нешчаслівая. Далі зробіць усё толькі горш. Пытаць пра навіны ў Дрифтвуде. Я перасекла камунікацыю некаторых магістраў адтуль пэўны час назад. Яны выглядае так, што праблемы з пачварамі бездані знізіліся апошні час, але я не ўпэўнена чаму. Ну, гэта мы былі. Хогвартс. Ну, дакладна. А чаму яна шатландская? Яна жа не ў Шатландыі. Пачакайце-ка. Лакацыя Хогвартса дзесьці ў сярэдняй Брытаніі, не? Hogwarts location.
А, не, гэта у дакладна ў Шотландыі. Не як я прадзяўбаў у гэты момант. Рэальна ў Шотландыі. Новенькае ўсё, што даведаюся кожны дзень. Прыемна. Так. Так, спытаць пра старажытную імперыю. Штосьці там чуйна? Яны рыхтуюцца да вайны са святым ордэнам. Усе тры дома звар'яцелі. Дом Мар размаўляе з мёртвымі ваярамі, дом закону малюе новыя мапы, ужо рыхтуючы мапы, як яны будуць выглядаць пасля вайны. І дом вайны? І ў дом вайны зараз усё вельмі добра. Добра, а ў дворфаў што адбываецца? Усё як раней. Каралева спрабуе падняць... Так. Каралева спрабуе аб'яднаць паўстанне, але паўстанцы занадта хуткія для яе. І ўсё гэта гандары яшчэ... Так, the traders are getting more powerful. Гандары яшчэ ў гэты час становяцца ўсё больш магутнымі, а шляхта слабее. Якую часто і што яны будуць рабіць падчас вайны, яшчэ складана прадказаць. Удачы. Яна вам спатрэбіцца. Яна нам усім спатрэбіцца. Окей. Добра, давайте совы. Совы, што вы распавядзеце? Што здарылася з Джиммі, совы? Three owls in the enclosure stare you down blankly, fluffing their feathers and blinking in turn. Тры савы у гэтым асяроддзі глядзяць на вас, не міргаючы. Прачышаючы свае пер'я і міргаючы ў адказ. Джиммі, давай абуджайся. Францыска Хукбік. Сава, да якой звяртаюцца Джиммі, ляжыць без руху на зямлі, гледзячы на сусвет, як мёртвая. Ну давай-ка пачынайся, Джиммі. До нас госці прыйшлі. Мелакі Клоугуд. Так. Стаць на одно колено і аглядзець Джиммі. Аглядаючы кроў на дзюбе Джиммі, вы адкрываеце яе, каб паглядзець. Унутры вы бачыце чалавечы палец. Некалькі невялічкіх рыўкоў, і вы выцягваеце... О, окей, добра. І вы выцягваеце адрэзаную чалавечую руку, часткова склёваную. Вам не патрэбна быць геніем, каб зразумець, што Джиммі задыхнуўся ад сваёй жа вячэры. Так, сэр, хопіць лазіць і пакіньце, калі ласка, Джиммі ў парадку. Ён хутка прыйдзе ў сябе у свой час. Спытай, што ён тут робіць. Джиммі, што мы робім? О, халера, Джиммі. Пакажы хоць трошкі цывілізаванасці нашаму візітёру. Джиммі застаецца мёртвым, не зацікаўлены ў адказе на непрыемныя пытанні наконт сусвета жывых. Так, забраць руку. Калі вы запакоўваеце з гніючую канцавіну ў ваш заплечнік, вы зноў задумваецеся, і ўжо не ў першы раз за ваше падарожжа, што ў бездань мы робім. Сказаць, што Джиммі падаецца мёртвым. Помер? О, не, Джиммі проста дае адпачыць сваім вачам. Сэр павінен жа ведаць, што час ад часу нам патрэбна даволі доўгі адпачынак пасля вялікай вячэры. А Джиммі толькі што цэлы банкет з'еў. Ну, бываеце тады. Мы распавядзем Джиммі, што вы тут рабілі перапынак. Так, па-першае, яшчэ дух Джиммі. О, можна возле яго духа можна паразмаўляць. Дух савы, вядомы як Джиммі, так, пераскоквае з лапы на лапу,
Так, добре, добре, добре. Я не ведаю, што зараз здарылася, але я зараз так главна ведаю, што я не магу паспрабаваць нічога. Я нічога не адчуваю. І гэта самае жудаснае адчуванне ва ўсім сусвеце. Так, сказаць, што ён The помер. owl's eyes go wide and round. Яго вочы Her brows пашыраюцца grow і становяцца slowly круглымі. Становіцца, блін, мне вельмі складана гэта перакласці. Ролі полі бодзі. Ну добра. Што? Што? Нема больше ніякіх солодачаў для Кема? Ніякіх смакатулек? Так. Пам-пам-пам. Спытаць, ці пад солодачамі ён мае адрэзаныя рукі. Так, вельмі смачныя. Кему я заўсёды больш за ўсё падабаўся. Ён шмат мне такога дае. Усе астатнія з іх прыгожымі імёнамі, ён ніколі не даваў такія смачныя рэчы, як мне. Ага, Кем карміў людзьмі сваіх соў. Окей. Мякка скажем подозрона. Пакуль не ведаю, што не так з Кемом, але гэта не гучыць здарова. Пройдзем сад наскрозь, потым вернемся. І, дарэчы, трэба руку з'есць. Давайте-ка руку з'едзем. Пераўтвараемся ў эльфа. Нам патрэбна наше пераўтварэнне. Дзе ты? Так, добра. Это я забыўся, што трэба апрануць спачатку. Так, апранулі. Потым эльф. Пераўтварэнне. Ну. Самы час паесці запчасткі ад людзей. Для тых, хто не ведае, у гэтым сусвеце есці запчасткі нармальныя для эльфаў. Эльфы такім чынам атрымліваюць успаміны. Дарэчы, мы руку эльфійскай прарочцы не з'елі. Бачце ўсё. Самая высокая з дрэва продкаў. Гэта старая рука, якую мы яшчэ даўно не з'елі. Так, усё было знікла пад круцячымися туманамі тумана смерці. Нічога. Пустэча. Вы набліжаецеся да зямлі поўнасцю згублены, і потым вы можаце гэта адчуць. Не ўсё померла ў гэтай алеі. Споры, якія былі адпраўлены дрэвамі продкаў. Прысутнасць унутры патрабуе росту. Яна пакажа вам як. Але спачатку вы павінны навучыцца абараняць сябе. Вы больш не адныя. Пазней мёртвы камень у горадзе давіць на вас. Вы адчуваеце, як жыццё напаўняецца ўнутры яго. Адзінокае. Але ненадоўга. Вы падымаеце шлем. У гэтым вашая мэта. Окей, добра. Шлем гэта якраз такі частка гэта сет. Пра сет было. Ну, які у нас зараз апрануты. Дарэчы, чаму мы лечымся? Мы лечимся, тому что мы съели только что, так. Добрая рука. Вы идете скрозь момента Кема, які можна, з асцярожнасцю, якую можна атрымаць толькі за шмат гадоў крадзяжу. Вы прибываеце ў сад незаўважанымі і заўважаеце басейн. Ён гэта дакладна так, як і вы спадзяваліся. Басейн пусты, ён сухі. Вы ўходзіце ў басейн, унутры яго і цягнецеся за рычаг. Але над вамі з'яўляецца тень. Паладзін. Вы усміхаецеся. У вас ёсць гісторыя, якую падрыхтавалі літаральна для гэтай сітуацыі. Але калі вы адчыняеце свой рот, вы не паспяваеце сказаць ні слова. На вас падае лязо, і ваша рука падае на зямлю з ударам. Хто забіў саву Джиммі? Сава Джиммі задыхнулася, калі праклынала чалавечую руку. Чалавечую руку, якую я толькі што з'еў. І я скажу, што гэта чалавечая рака...
О, до речі, блін, у нас крутые руки ёсць яшчэ. У нас є што паесці. Яшчэ з папярэдняга акта засталося, трэба будзе зараз пачытаць. Вось, карацей, справа ў тым, што гэта рука злачынца, які пралез у гэты маёнтак. Яго тут забілі, і кем корміць Джиммі, які бедны Джиммі помер, ён якраз такі еў кавалкі ад злачынцаў гэтых. Вось такая вось штука. Добра, давайте старыя, вось гэтая. Так. Гэта ўжо згнілая рука, дзе ніякіх успамінаў не было. Гэта? Так, таксама. Згнілая, нічога нельга. Так. Акраўленая нага. Проста лячэнне і нічога больш. Дарэчы, давайте-ка мне там все, як звычайна, оверлей ламае трохі гульню. Вось, злева. Так. І вось яна рука Салоумена, якую мы павінны былі яшчэ раней з'есці, але я абсолютно забыўся пра яе. Вы Салоумен, зменены эльф-андет, ваши ўспаміны скочаць праз вас як усполахі ад полымя, як полымя скрозь задымленае паветра. Праходзячы так хутка, што вы ледзь можете заўважыць хоць і нейкія адлюстраванні перад тым, як яны знікаюць. Эльфійскае дзіця, месяц, сонца, бездань, бруд, смерць у тумане сярод дрэваў, непрыемная карга у пустыннай алее, які выгляд якой вы ўзялі, артефакты, які запускае рычаг. Вы спрабуйце утрымаць гэты апошні ўспамін. І вось ён прыходзіць. Тирсендеус, Дюна, Зандеза і Амадія усе пакланяюцца месяцу. Но гэта не актуальная інфармацыя, мы ўжо даўно вырашылі гэты пазл некалькімі спосабамі. Так. Кроў унутры мяса Салоумена сапсавалася задоўга да яго смерці. Вам становіцца дае млосна. І пасля гэтага ўспаміны Сэлава знікаюць. Добра. Ну, карацей, атрутная хрень, але... Ну, добра, мы хаця б разабраліся з гэтым. Так. Апранаем назад. Ператвараемся ў нашага шчаслівага андеда і ідзем далей. А што тут значна мне? О, рапуха, Леонард. Рапуха павольна міргае. Так, ацэньваючы цябе сваімі гузікамі, вочачамі-гузікамі. Пасля пэўнай паўзы ён учыняе свае вусны, высоўвае свой язык, каб злавіць неўдалую муху, якая прям знаходзіцца на канцы вашага абутку. Яшчэ адзін злачынец. А раней тут у гэтай мясцовасці так было добра. Так, пракламуюць сваю ганарлівасць і спытаць яму, чаму так, а потым апошнім часам дрэнна. Ну, дзе бы мне ўвогуле пачаць распавядаць? Спачатку расліны, якія смярцельна апасныя. Не ўзгадваючы дзяцей, якія лазяць у басейн. І выкопваючы штосьці, халера яго ведае што, ну халера, Люцыян ведае што, з-пад вады і буджаючы ўсіх мух. Я скажу, мяне гэта цалкам задзяўбала. Цалкам. З гэтым рапуха паварочваецца і з пагардай адварочваецца да вас, карацей. Вось такая вось рапуха ў нас. Ой, усе гэта шляхетныя, блін, чмурэлі. Так, там унізе яшчэ можна агледзець, але давайце-ка басейн спачатку. Басейн гэта нейкі параход, я так разумею, у штосьці. Усе лезуць у маёнтак Кема, каб... Опанькі. Калі вы набліжаецеся да саду, гук лісця і галін ператвараецца ў мармытанне. Чым больш вы прыслухваецеся, тым больш дакладныя вы чуеце шэпты. Крыніца ў паветры.
Ён павінен быць блізка. Кем? Доктор дасылае свае самае вітанне. Опанькі. А, божухна. Ну, ён 18-го ўзроўня, дарэчы. Ён абсалютна нам, ну, лёгка выносіцца зараз. Дайце. Доктору прыйдзецца даволі шмат патлумачыць. Я згодна з табою. У нас ёсць магчымасць дзесьці... Ага, мы не можем пераскокваць. Блин, прыйдзецца з гэтага месца тады страляць. Што такое Sunshine? Што ў яго за статус такі? Перманентная. Рэзіст да полымя мінус 10%. Добра. Але гэта развязана з дэмамі. Дэманамі. Мяне з словамі праблемы. Так, яго 3000 брані, канешне, гэта не жарт. Ведаеце, плюс таго, што ў нас у паці два персанажы поўнасцю хіляцца ад атруты. Я вось гэта вам дакладна скажу, ачмурэнны бонус у нас ёсць. Так, і яны баяцца полымя. І ведаеце што? Мы гэтым будзем карыстацца. Мы будзем гэтым карыстацца божанька, як мы будзем гэтым карыстацца. Не падабаецца полымя, правильно? Мінус 35 да полымя. Flaming Crescendo. Так. Але ён выбухне. Давайте-ка Flaming Tongues. Ось гэтую штуку. Дэманамэмі. Дэманамэ. Гэта ўсё дэманамэн. Вось, і гэтыя дэманамэн, яны, па сутнасці, нашы... Яны звязаны з докторам. Альбо мы ўжо ведаем, што гэта не проста доктар і чалавек. Мы ведаем, што гэта дэман па імені Арганалік. Нешта падобнае. І з гэтым дэманам мы будзем разбірацца. На мапе ён адзначаны, але крыху пазней. Так. Каму магічная броня можа спатрэбіцца? Давайте у... Дэмэнэмэнэ. Дэмэнэмэнэ. Так. Дэмэнэмэны. Ось, дэмэнэмэны. Давайте ухіленне на Іфана, каб яму было прасцей трошкі выжываць. І асляпленне астатнім. Бам. Гэта не трапіць нікуды. Ён помер яшчэ ад полымя. Цудоўна. Чырвоны прынц. Ты можаш кінуць шчыт, а пасля гэтага ударыць па зямлі. Такім чынам ён не паходзіць. Бам. Кайфово. Так, ён яго палячыў, але нейкі яшчэ... Нейкі статус. Overgrown. Так, дзякуючы зялёным расліню альбо цёмнай магіі, яго гэтая раслінная істота атрымала... стала пераросткам, якая павялічыла яе пашкоджанне і вяртае ёй 505 здароўя ў ход. Можна зняць статусам праклёну альбо некраполымя. Праклёну у нас можа зладзіць Іфан. Ой, Іфан Фейн, але тое пад пытаннем трошкі. Але ж яны сапраўды прыгожанькія. Можна мы іх пакінем сабе? Можна? Я падумаю. Мне падаецца, у мяне дастаткова вялікіх гаршкоў няма, каб іх пасадзіць. Я якраз усе дома забыў. Так, добра, давайте. Оп. Натхнение. Ага, ну не дзіўна, яны могуць закопвацца і вылазіць у іншых баках. Ау. Ау. Хопіць Іфана біць. Так, ведаеце, бяром падыходзім. Это 2 пункта дзеяння будзе, але... А гэта патрабуе... Так, ідэальны, Decay and Touch. Падышлі. Опанькі. Усё, знялі. Так. Але не, это... гэта Curse патрэбна статус. Не той статус наклаў на яго. Нічога, ён калі будзе лячыцца, ён атрымае пашкоджанне. Цудоўна, і ворага яшчэ ударылі такім чынам. Пакуль ён мае гэты статус, я кіну на яго яшчэ дадатковую рэгенерацыю яшчэ мацней. Ён 505 будзе лячыць, так? А я магу зрабіць 839, каб ён уход губляў. Альбо не, ведаеце што? Не варта. Я не буду губляць сваё дзеянне яшчэ на гэта. Тады маланку на каго-небудзь, каго я бачу яшчэ іншага. Я не бачу нікога. Гэта дрэнна.
не падабаецца. Давайте просто 2 дзеянні падыдзем. Ау! Кидаюцца на там атрутай. Зноў жа, з плюсаў тое, што мне атрута па сутнасці лечыць. Так, ты, рывок. Гэты прапусціць свой ход. І я кіну Guardian Angel. Трэба абараняць. Добра. Раз. І давай далёкі стрэл. Як же кайфово. Так, Іфан, ты жывы? Жывы, яшчэ жывы. Кінем на ўсіх фізічную броню. І на Іфана асобна узмоцненую фізічную броню. Усё, ён павінен быць у парадку. Нарэшту мы просто накідаемся полумем. А, блин, я... варта было не яго атакаваць, варта было іншага. Ёсць. Я магу маланачкамі ва ўсе бакі. Ёсць, шакаваныя. Давайте на Ифа на регенерацию, каб ён перажыў гэта лепей. Ёсць. Эй, а можна крыніцу не красці у мяне, калі ласка? Так, здаравенны забіты. О, дзякую вялікі. Гульня ў папярэдні раз рабіла такую лухту, што калі я дабіваў апошнімі сваімі пунктамі дзеяння, то яна, не гледзячы на тое, што я павінен вяртаць сабе частку гэтых пунктаў дзеяння, яна іх забірала проста. Вось, зараз яна такога не зрабіла. Давайте тады бліц-атаку. Вось так. Оу. Можа я дрэнна зрабіў, што Іфана пакінуў. Guardian Angel усё ж таки карысная штука. Раз. Забілі гэтага. Страляем по гэтаму. І амаль яго забілі. Цудоўна. Так. Апошні застаўся. Лёгка. Мы тут без праблемаў. Без праблемаў. Оп. Фламінг крэшендо і давайте на гэтым усё, пакуль канец ходу. Я магу цябе застаніць неяк. Цудоўна. Шок і стан. Гатова. Застаецца толькі даць Іфану застраліць яго. Вельмі лёгкая цель становіцца. Чырвоны прынц, ты можаш неяк да яго прызямліць, калі ласка? Змаганне з пустазелем. Ну, такія сады ў Кема. Не даглядаю іх зусім. Імгненна просто выбухнуў і помер. Кайфы. Што ў нас тут? Пярсцёнак. 18 ўзровень. Не тое, каб мяне такое цікавіць. Мяне цікавіць ужо штукі на 19 ў ідэале. Адзінае ёсць перакінез і Хансман. Я закіну Іфану, але гэта хутчэй усё на продаж пойдзе. Гэта дакладна на продаж. Гэта хутчэй усё будзе састарэлы лук. Так, таксама. Іфан на продаж. Гэта хутчэй усё нікому не пойдзе. Мне, по-моему, неяк апошнім часам удала вельмі паясы нападалі. Так, прям што-што, а з паясамі ў мяне ўсё ў парадку. Дзіўнае насенне. Гэта дзіўнае насенне, гарачае на дотык і адчуваецца чужым на вока. Быццам бы яго выдула з увогуле іншага плану існавання. Цікава. Блин, ну ладно, неважно. Додал и додал. Добро. Тут есть что-нибудь? Доктор, не бачыць нікога. The flower is withered. You bend to smell the bloom, but it has no discernible scent. Так. Гэтая кветка зачахала.
вы нахіляеце, каб адчуць пах, але ў яго няма ніякага адрозніваючыся паху. Містык, зачыніце вочы і шукаць у паветры яго You take a эсэнцыю. deep breath. Вы глыбока Only for icy ўдыхаеце, darkness to pierce your heart. толькі каб холодная цемра пранзіла вашае сэрца. Холод пранізае вашыя косткі, потым хутка збягае, пакідаючы толькі адное слово, напісанае ўнутры вас. Богаабуджаны. Окей. The doctor sees no one. Так, ліст. Прачытайце. My lady, я спадзяюся, што... Так, I hope my letter finds you well. Я нават не ведаю... Дарэчы, я ніколі не задумаўся, як гэта перакладаць. Карацей, блін, толькі літаральны пераклад у галаву прыходзіць, але мы так не кажам ніколі. Спадзяюся, у вас усё добрае, і што мой пасланнік не вельмі вам перашкодзіў. Я чуў пра ваш цудоўны сад, і ў мяне ёсць некалькі насення, якое я вырасціў даволі даўно, якая можа быць цудоўная дадаткам да вашай калекцыі. Я прапаную вашаму мужу, добраму і шчодраму ліндрукему, прыглядзець за імі асобна. Я не маю ніякай непагарды, але іх дагляд за імі патрабуе хірургічнага дотыку, і толькі мужчына з яго трэніроўкай можа такое прадаставіць. Калі ласка, скажыце мне, як толькі яны вырастуць. Магчыма, я магу зрабіць падарожжа да вашага саду асобна, каб насалодзіцца рэзультатамі. Ваш доктар. То бок усё гэта насенне, якое павінна было па сутнасці сачыць за яно, гэта шпіёны. Гэта шпіёны. Гэта шпіёны ад доктара. Destroyed. Ён па сутнасці доктар дэман, ён адправіў гэтыя кветкі ў маёнтак Кема, каб падслухоўваць за ім, і мы зараз можам чуць тое, што яны кажуць. Толькі цікава, чаму мы чуем, а астатнія не. Можа з-за таго, што мы маем магчымасць размовы з жывёламі? Таму мы ведаем. Таму што яны тыпу на палову раслінкі, на палову жывёлы, і проста так ніхто не здагадаецца, што яны падслухоўваюць насамрэч. Вось. Так, давайте гэта на продаж іфану. Я просто думаў, што я у дамове з дэманамі, але не. Гэта наадварот спроба за ім Fragments of падслухаць. the ring are destroyed. Цікава. Давайте тады уніз спусцімся. Просто так уніз не спусціцца. Добра. Мы гэта зараз лёгка выправім, толькі спачатку крыніцу скрадзем у гэтых пачор. Вось, дарэчы, у чаце з'явілася нагадванне пра дыск Элізіум. Глядзіце, я казаў на папярэднім тыдні трохі інтрыгу пакінуў, але у мяне ёсць важная навіна наконт перакладу. Насамрэч дзве. Адна з іх не такая важная, вас як бы не здзівіць тым, што ў нас выходзіць новая версія. Гэта нічога такога, я літаральна мне адзін гіганцкі дыалог дачытаць, і я гатовы збіраць версію. Тыпу, я магу яе адправіць хоць і зараз, просто што без вялікага дыалогу, а я жадаю быць, не прапускаць дыалогаў, не вычытваць іх. Вось, я прям вычытваю ўсё і ўсё пераправяраю. Вось, можа, я не думаю, што я прям вельмі паляпшаю якасць перакладу з гэтым, але хаця бы я ведаю тады, што адбываецца, і я не прапускаю, што там людзі зрабілі за той час, пакуль я, напрыклад, не глядзеў. Вось, я так тады абсалютна актуальна, і калі што стылістычна магу падтрымаць штосьці альбо нейкія праблемы вырашыць. Вось, што я бачу як праблему, тое, што я не толькі шмат выпраўляю за людзьмі, я прыглядаю проста, каб агульна яно ўсё не вельмі моцна выбівалася. Дык вось, пра што я? Што інтрыга і што важнае? У нас у каманду, хоць і не, скажем так, не на поўны час, але часткова з кансультацыямі і дадатковай інфармацыяй, у нас далучылася дзяўчына, якая з'яўляецца, яна працавала ў Заум, і гэта чалавек, які мае, скажем так, карані і ідэя пераклада гэта самае. Карацей, яна заўсёды хацела перакласці на беларускую, яна з Беларусі,
Вось, і яна з'яўляецца тым чалавекам, які ўнутры заум пачаў пераклад на расейскую. Это была беларусы, атрымліваецца, пачалі пераклад на расейскую ўнутры заум. Але яна сабрала тады каманду, але потым пераклад быў аддадзены іншай кампаніі, там не памятаю, я боюся памыліцца з назвай каманды, вось просто по контракту. Іх была неабходнасць по контракту, але яны збіраліся ўнутры студыі свой пераклад рабіць, і яна была ў пачатку гэтага перакладу. Вось, і зараз яна ў нашай камандзе, яна накапае гэты самы, яна ўсё яшчэ у геймдэве. Вось, я вельмі раю вам паглядзець яе гульню. Давайте я распавяду пра чалавека трохі, так, таму што ёсць цікавага, карацей. Вось, яна збірае зараз для нас нататкі, якія былі яшчэ, калі яна збірала тады для пераклада, арыгінальна, тыпу іншага пераклада, які планаваўся. Той, які пераклад вы атрымалі, расійскі пераклад, які вы бачыце, ён да яе далучэння не мае ніякага. Але нататкі тады былі сабраныя, яна калі збярэ і адкапае гэта ўсё ў эмейлах і іншым, вось, яна нам гэта ўсё перадасць, і мы будзем, можа быць, мадыфікаваць наш пераклад, каб больш адпавядаць арыгінальнай задумцы, скажем так, дыскарізм, таму што мы маглі дзесьці не трапіць туды, куды жадалі, можа быць. Вось, але без кантакта з распрацоўшчыкамі гэта проста немагчыма, таму што мы проста не ведаем некаторыя, што хацелі сказаць аўтары. Вось, такая вось штука. І глядзіце яшчэ, яна зараз усё яшчэ ў геймдэве, і ў яе, па сутнасці, яна працуе, можна сказаць, на двух працах. У яе ёсць свая невялічкая каманда, і яны разам робяць гульню. Гульня вельмі такая утульненькая, я ўжо глядзеў, яна называецца Регрининг. Я зараз, можа быць, зараз пасылачку знайду для вас. Я, на жаль, прадзяўбаў момант, там можна было трапіць на плей-тэст. Я, можа быць, яе выпытаю, каб мяне заднім, таму што плей-тэст павінен быў пачацца у гэтым самым. Плей-тэст павінен быў пачацца яшчэ раней, тыпу я павінен быў на яго запісацца, але я прадзяўбаў момант запісу, нешта я лох, карацей. Але літаральна учора, сёння павінен пачацца плей-тэст, 20-го яна казала. Вось. Я спасылачку кінуў. Называецца гульня Регрининг, такая утульненькая гульня пра гэты самы, пра розныя раслінкі, пра аднаўленне, скажем так, засохлага сусвету, так? Вось, і што яшчэ? Яна будзе ў гэтай гульні, яна робіць, рукамі там каманда 6 чалавек, яна робіць сама сваімі рукамі беларускі пераклад, таму гэтая гульня будзе мець падтрымку беларускай прям са старту. Вось, і просто адразу. Можете паглядзець увогуле на Positive Impact Games. Атрымліваецца, я пра гэтую гульню даведаўся літаральна ад яе. Вось, і, калі пра яе размаўлялі, я гляджу, яна выглядае файна. Я жадаю сам дабрацца да яе, і я, можа быць, выпытаю гэта самае, хаця бы плей-тэст, потому што я прадзяўбаўся. Падаецца, я прадзяўбаўся проста. У мяне не было кнопачкі ў стыме, там хоць і сказана было абвяшчэнне, што можна будзе запісацца, але альбо я позна залез, не ведаю, карацей. Ось, такая штука. Так што раю у сэнсе таго, што, тыпу, так, беларусы, але паглядзіце на гульню, яна выглядае цікава. Ось, я не ведаю, яна прям у маім стылі, яна у ёй ёсць такое, типа, прям нешта маё. Ось, утульная штука. Вось, так што звярніце ўвагу, калі ласка. А вось у нас, я просто не хацеў, пакуль, я на папярэднім тыдні не казаў, таму што мы як бы дамовіліся, але мы поўнасцю ўсё, арганізацыйны сазвон яшчэ быў у канцы папярэдняга тыдня, а яна, атрымліваецца, у яе ёсць асноўная праца, у яе ёсць, як бы, вось гэты праект. Рудзі не распавядаў? Не распавядаў, Рудзі не ведае. Тыпу, мы як бы... Пра гульню? Не, я не ведаю нічога. Ад беларускай на беларускай дакладна хачу стрыміць. Яна выглядае цікава. Вось, і карацей, я проста не казаў, таму што я хацеў спачатку удакладніць, ці, тыпу, ўсё, у якім фармаце мы будзем працаваць, з чым яна будзе дапамагаць, і, па сутнасці, асноўная дапамога, гэта будзе дапамога з вычыткай дыялогаў і кансультацыя, можа быць, нейкія. Вось, можа, свае нейкія пажаданні, мы паглядзім, што як. Карацей, вось такое. Але зноў жа, у чалавека не тое, каб шмат часу, я яе цудоўна разумею, калі ў цябе, тыпу, ёсць па сутнасці 2 працы, то гэта не халер не проста. Так, добраненька, давайте далей тыркаць.
то я прям переключыўся. Вось, так што ідуць вось у нас так па крыху справы. Ну, а на новую версію рэальна проста здаравенны дыалог, просто яшчэ адзін вычытаць. Толькі мяне чакае, але ён проста здаравенны. Гэта бывае, калі здаравенны дыалог вычытваць. Маленькія дыалогі вычытваюцца за гадзіну, за паўтары. Ну, тыпу, уважліва. Уважліва чытаць, скажу вам, тым, хто не займаўся гэтым. Для мяне гэта было сюрпрызам. Я калі займаўся, ну, пачалі займацца, я не думаў, што гэта будзе столькі часу адымаць. Але уважліва вычытка дыалога адымае просто да халеры часу. Вось, а калі перад табой дыалог, які па памерах, блін, як цэлы фільм, вось, то... Што? Што ты закапаны, ты сказаў? Незвычайная кветка нейкая. Вось, то гэта прям адымае шмат часу і прям можна шмат часу на гэта згубіць. То, незвычайная прыгожая кветка. Unusually beautiful yellow flower. Дзіўна. Окей, ладно. Я напишу яго на чатку, а ён зараз стрыміць? Типа, просто я пропусціў? Окей, я не ведаю. Піши яму, крацей. Хай навінку зробіць. Так. Няхай, калі ласка. Калі ласка, піши, бо я неяк у мяне... Ведаеце, я такі чалавек, якому ў галаву такія штукі не прыходзяць. Я можа быць, самы жудасна неўдалы чалавек для распаўсюду штук. Вось. Мне не... Першае, калі мне кажуць, што вось ёсць крутая штука, мне не ідзе, не прыходзіць нават у галаву пайсці і падзяліцца з кімсьці. Я такі, круто. І ўсё. І я... Ну, гэта можа быць звычка... тыпу больш публічных людзей, альбо тым, хто прызвычаен да сацсетак і ўзаемадзеяння, вось такога, не ведаю, маркетинга, што-небудзь такое. Але ў мяне абсалютна адсутнічае гэтая нейкая жылка такога плану. Мне не прыйшло нават у галаву падзяліцца з Руді, напрыклад, і распавесці. У мяне была ідэя самому пастрыміць, вось гэта праўда. Але вось падзяліцца неяк, ну, тыпу, з вамі падзяліцца была думка, але вось не было такога, што я магу раскінуць гэта яшчэ камусьці, хто можа распавесці. Вось такое мне ў галаву не прыходзіць. Мне патрэбны social менеджер, які можа гэтым займацца, таму што мне падаецца, гэта зусім не можа быць, гэта зусім не маё. Можа быць, ну, просто таму што мне прям і жылкі няма, і мне гэта ў галаву не прыходзіць. А пасты я пісаць нават аб пачатку стрымоў я сяджу і для сябе выціскаю іх кожны раз. Ось. Ну, я не выціскаю, ну, залежыць. Бывае час часу прям складана. Я магу сядзець 10-15 хвілін просто перад экранам і не придумаць нічога. Бывае такое. Хаця, ну, тыпу, пра гульню я ведаю, і мне як бы ёсць што распавесці, просто вось напісаць нешта, гэта прям ператвараецца ў дзіўную лухту. Просто як незразумелая хрень. Это Арыгана, ну, Арыгана ўвогуле камьюніці-менеджер усяго Білтвіча адначасова. Яшчэ адна такая кветка ад дэманаў. І люк, які знаходзіцца ў басейне. Каля якога гулялі дзеці і пра які узгадваўся ў ўспаміне злодзея гэтага. Опанькі, тут штосьці падазронае. Рычаг. Вода спускается. Вось она, спустилась вода. Опаньки. Окей, ладно. У меня с постами в социальных сетках є нюанс. Коли я в голове проговорила, что хотела бы написать, то мне робится уже не цікаво писать. Треба просто одразу фігачить. Так, это знову ж з тих кветок, які підслуховували Кема, по сутності. Ён їх посадив по всьому саду. Дети яшчэ. Вітаю. Маёнта Кема. Што цікава, я повністю обійшов Маёнта Кема звонку і, по сутності, скіпнув Маёнтак. Так-то я могу у сховища Кема одразу відправитися. Опаньки. Яка цікава штука. Угу. Добра, гэта кветкі, які падобны на кветкі, якія мы бачылі, гэта кветкі крывавай ружы. Памятаеце, у першым акце была жанчына, з якой мы смакталіся, і якая мне
розных мух запусціла ў рот, пакуль мы смакталіся. Ну вось карацей, гэта тое ж самае, толькі мікраварыянт. Мне таксама, ну я яшчэ з соседкамі, у меня такая гісторыя, я не пішу, напрыклад, таму што я амаль не сяджу ў соседках. Я калі і сяджу ў соседках, я чытаю. Вось, каб вы разумелі, ачмурэць, які для мяне прарыў, што я пачаў штукі лайкаць. Для мяне гэта вау, я супер асацыяліўся, карацей, у соседках. Вось, я пачаў штукі лайкаць і час рэтвіціць. Раней неяк не так. Одна з жанчын. Добра, одна з жанчын, з которой я смактаўся. Так. Так. У нас есть выбор. Пайсці ў маёнтак і размаўляць нешта ў маёнтку вырашаць, альбо адправіцца адразу ў сховішча Кема. Я прапаную зайсці ў маёнтак і крыху паразмаўляць з людзьмі там. Опанькі. Так, дварэцкія. Дварэцкія, маёнтак дакладна перапоўнены ўжо людзьмі з немясцовымі людзьмі у гэтыя дні, у люцыянскія дні Люцыяна. Ён прыспыняе сябе і прачышае сваё горла на пэўны момант у сарамлівасці. Я выбачаюся, калі я вам падаўся такім непагарлівым, але я спадзяюся, вы выбачыце маю прамату, калі я палічу, сэр, што вы прыйшлі сюды ў пошукі аўдыенцыі з лордам альбо леді Кем. Так. Шмат варыянтаў. З Іваном бы такога не было. Я злой, у нас ўсё добра было з Лоіс. Мы там добра пабавілі час. У нас нават стрым прерываўся, настолькі добра было ўсё з Лоіс. Мы, ў прынцыпе, гэты самы фанфікі 18+ амаль закрылі адразу. Так. Я выбачаюся, так, добранька. Першы варыянт. Сказаць яму, ён ведае пра тое, што адбываецца ў садзе? Ён ведае наконт атакуючых раслін? Другое, сказаць, што мы не супраць бы аўдыенцыі з ледзі гэтага дома. Другі варыянт, мы хацелі бы паразмаўляць з лордам Кемам, нас не цікавіць лорд Кем насамрэч. Спытаць наконт немясцовых, пра якіх ён казаў. Альбо мы хацелі бы паразмаўляць з жанчынай, якую клічуць Кэт, дзе мы яе можам знайсці. Давайце-ка так. З леді. Леді Кем зараз п'е гарбату у галерэі у паўночным крыле. Я ўпэўнены, што асоба і такая яшчэ, якая доўга падарожніваецца, як вы, не знойдзе ніякай праблемы з тым, каб знайсці напрамкі, калі вы так пажадаеце. Добра. Давайте тады наконт тых немясцовых. Я меў на ўвазе яшчураў, якія прыйшлі сюды, каб знайсці для сябе сховішча ад вядомага пад гэтай esteemed ужухнат. Ён складаны, я проста, слово гэтае, я разумею, што ён кажа. Добра. Хаваючыся ад гэтай жудаснай атакі, пасля гэтай жудаснай атакі, якая адбылася на імперскі кансулат. Пачакайце-ка, на консула напалі? Мне сумна сказаць, што адбылося некалькі смерцяў, але мяне няма сумневу, што можам парадавацца ў выжыванні шляхты. Усё ж такі простых клеркаў так жа проста замяніць. Вы не згодныя? Так, сказаць, што мы не шляхта. Добра. Вось таму іх маёнтак і абносіць. Заходзьце хто заўгодна, ідзіце куды заўгодна. Ну, я не здзіўлены. Вось, там рэальна да халеры нешта людзей. Мы можам... мне не падабаецца, што яго тон сказаць у адрозненне ад дварэцкага, падкалоць яго.
quite unlike А як вы... А, ну, зразумеў, то бок ён рэальна сябе бачыць нейкай шляхтай, рэальна незаменным чэлам, а не функцыянерам. Окей, ну ты, мужик, канешне, уявіў сабе. Так. Як вы правильно адзначылі, сэр, дакладна не так, як Дварэцкага. Добра. Ён просто не разумее, што яго пазіцыя нічым не лепей, чым тых клеркаў, якіх забілі ў консульстве. Давайте скажем наконт лорда Кема. У Xbox яго бы першым звольнілі. Вось, дарэчы, тыпу, звальняюць спачатку тых, хто... Ну, мы ўжо абмяркоўвалі гэта са звальненнямі. Сітуацыю з закрыццём студыі альбо распродажам. Спачатку, як і ва ўсіх карпарацыях адзіны прынцып. Спачатку звальняюць тых, хто прыносіць менш за ўсё грошай, потым пачынаюць звальняць тых, хто бярэ больш за ўсё грошай. Вось і ўсё. Тыпу, ну, такі прынцып. Сярэдняе звяно звычайна не кранаюць. Ось. Ну, тыпу, не, ну, пэўны, ну, тыпу, вось такой сярэдні, нешта сярэдненькае паміж гэтым, спакойненька, тыпу, застаецца і годы працуе. Хаця часта для таго, калі ўзнікае прям праблема і крызіс нейкай кампаніі, то якраз такі ядро варта звальняць. Ну, тыпу, таму што яно не змяняецца і, тыпу, якіх бы вы людзей новых не дадалі, вы не можете разбавіць гэтае сярэдняе звяно, якое якраз такі тыпу стварае увесь цэнтр як бы ядро любой, ну, не студыі кампаніі, скажем так. Вось такая хрень адбываецца. Таму не, я ўжо казаў наконт студый, шкада, што закрываюцца, але некаторыя якраз такі вельмі падпадаюць пад гэтую рысу, тыпу карпаратыўную логіку. Так што і з-за таго, што зараз там і як гэта звычайна адбываецца ў вялікіх карпарацыях, дзесьці на графіках штосьці графік не адбылося, яны не ведаюць, што за студыі, які гульні яны робяць, і людзям там пофіг абсалютна. Яны бачаць радкі ў Excel, і яны такія, ну, іх няма ніякай такой пашаны нейкай да гэтых гульні. Яны такія, не, гэта прыносіць недастаткова грошай, нахрен ідзе. Вось гэта бяруць занадта шмат грошай, і праекты ў іх дорага каштуюць, яны таксама нахрен ідуць. І, ў прынцыпе, ўсе студыі, якія вы бачылі у спісе на знішчэнне, то гэта якраз такі студыі, якія вельмі хутчэй за ўсё пад гэтую, некаторыя відавочна. Я думаю, Double Fine вельмі невыгадная студыя увогуле. Заўсёды Тім Шафер, я здзіўлены, як у Тіма Шафера атрымліваецца інвестыцыі знаходзіць. Вось, але зараз без Xbox я нават не ведаю, дзе ён на інвестыцыі-то знойдзе. Ну, для мяне вялікае пытанне, мне падаецца. Мы можам пабачыць хуткае закрыццё Double Fine. Прям вельмі хутка. Мне падаецца, у яго на сацыяльнай пірамідзе карыснасці спачатку ідзе ён, а потым шляхта, а ўжо потым усе астатнія. Мне падаецца, ён дзесьці на ўзроўні шляхты сябе проста бачыць. Вось прыкладна такое. Ось, а маглі скараціць парачку CEO. Дык скарацілі жа. Ну, тыпу, CEO же замянілі ў Xbox. Вось. Імя, якое я чуў на працягу апошніх 15 гадоў, і я ўсё роўна яго не запомніў. Double Fine ніколі не была выгаднай. Яны ж піянеры ў краудфанду ў індустрыі. Ну, гэта праўда. У мяне няма ніякіх сумневаў. Проста яны былі, тыпу, ведаеце, ёсць такая штука у Xbox, што яны ў пэўны момант, Тім Шафер, гэта так, ну, гэта, блин, імёны ўсё у мяне ў галаве адбываецца. Вось, дзякуй вялікі за біцік, Так вось, думка якая, што у Xbox быў момант, калі яны набіралі гэтыя студыі у Xbox Game Pass, і яны насамрэч не ведалі, што яны самі будуць рабіць гэтым Xbox Game Pass'ам. Вось, яны набіралі студыі, літаральна набывалі студыі, каб іх выстаўляць у Xbox Game Pass. Яны карысталіся гіганцкімі грашыма Microsoft'а для таго, каб па сутнасці зрабіць сябе такімі, ведаеце, вобраз «мы не злая карпарацыя». Ну, тыпу, наколькі гэта магчыма ў карпаратыўным сусвеце. Вось, таму што літаральна некаторыя праекты ты такі глядзіш і такі, а калі вы будзеце грошы за гэта? Ну, тыпу, гэта гучыць як штука, якую вы робіце выключна з ностальгіі альбо павагі да чагосьці. Як проста як лейбачку, не тое, што вам прынясе грошай. Гэта прыклад Double Fine. Вось. Ёсць некаторыя франшызы, якія яны працягвалі цягнуць, але я не ўпэўнены, чаму яны іх працягвалі цягнуць, напрыклад, як State of Decay. Для мяне загадка, што увогуле быў абвешчаны State of Decay 3.
Вось, мне ўвогуле было дзіўна, што яны набылі потым студыю State of Decay спачатку, потым яны альбо набылі яны да таго, як яны першую частку выпусцілі. Другая частка, там дакладна нешта не вельмі здаровае з ёй адбывалася, яны ўсё яшчэ цягнулі далей. Вось, але ёсць Ninja Theory, якія раптоўна мы спрабуем з Індыі, AAA Індыі такога зрабіць франшызу. Вось, гульня, якая не только франшызнасць вельмі шла, там што другая частка не ўсё цудоўна, але трэцяя, мне падаецца, ўжо перадос. І вось яны іх як бы прыбіраюць зараз, што ў прынцыпе як бы лагічна з пункту гледжання сухой карпорацыі. Вось, але ўжо той момант, калі па сутнасці гэта было раздача грошай студыям гульнявым, ўжо момант гэта прайшоў, атрымліваецца. Так што я думаю, у Xbox яшчэ скарачэнні будуць, і яны будуць аптымізаваць, і нічога добрага там можна ўжо будзе не лавіць. Замянілі таго, хто нешта там разумеў у гульнях на таго, дакладней тую, хто не халеры ў гэтым не разумее. Цяперка будуць адны лічбачкі і мэтавая даходнасць. Так, усё. Розніца паміж, вось, дакладна ў гэты момант адбываецца пераключэнне, гэта будзе чысты EA. Ну, вось такога ўзроўня. Вось. Нічога гэтага не чакаем. Добрага. Танк закрыў яшчэ пры спонсоры. Не, ну лухта адбывалася там і раней, таму што гэта карпорацыя. Часта, я вам скажу, карпорацыя гэта часта левая рука не ведае, што робіць правая. І якой-небудзь Hi-Fi Rush, тыя стваральнікаў, гэта проста для мяне абсалютна абсурд. Людзі зрабілі проста чмурэнны хіт і іх закрываюць. Вось гэта, ну, тыпу, адзін з прызнакаў. Яны заўсёды, ну, тыпу, любая карпорацыя гэта не чалавек. Так? Любая карпорацыя гэта можа быць некалькі людзей, якія плюс-мінус ствараюць настрой у кампаніі, гэта могуць быць такія людзі. Але ўсё роўна пры росце кампаніі адзіны гэта гіганцкі механізм па зарабленню грошай, і гэта трэба зразумець, няма добрых карпорацый. Nancy Drew Shadow at the Water's Edge. Nancy Drew Shadow at the Water's Edge атрымлівае 1000, дзякуй вялікі Вулчара. І вось што я хацеў, якую думку я хацеў патлумачыць, што карпорацыя не можа быць добрай, таму што адзіная мэта карпорацыі ў зарабленні грошай. Інакш яна не будзе карпорацыяй. Типу, разумееце, так? Бізнесы пабудаваны усе для таго, каб зарабляць грошы. Калі бізнес не зарабляе грошай, ён не існуе. Гэта простая логіка існавання бізнеса. І просто, калі гэта больш аднаго чалавека, гэта, ну, і нешта робіцца, гэта з высокай верагоднасцю, гэта будзе, типу, калі мэта існавання нейкіх праектаў, то гэта заробак грошай. Ось, ну ладно, адзін некалькі там чалавек яшчэ ладна, яны могуць рабіць штосьці таму, што ім штосьці падабаецца, але карпорацыя дакладна не можа так выконваць такую задачу, просто не можа. Ось, таму у гэтай логіцы выжывае толькі той, хто просто прыносіць прыбытак заўсёды. Так. Зверху моцна ціснулі. Ну, гэта праблема любой інвестарскай кампаніі. Ну, типу, любой кампаніі, у якой пад уплывам ад стейкхолдераў усё залежыць, а не ад умоўна... Я вам уже казаў, маліцеся на Гейба Ньюэлла. Неважна, вам можа не падабацца з тым, ну, камусьці можа не падабацца з тым, камусьці можа не падабацца падыходы палітыкі і іншае, але індустрыя супер зменіцца, калі з Гейбам Ньюэллам штосьці здарыцца, ось, а з ім здарыцца раней ці пазней, і індустрыя вельмі зменіцца. Вельмі моцна зменіцца. Гэта будзе адзін з самых моцных крокаў ну, типу, зменаў у індустрыі, потым яе будзе проста не пазнаць. Дай Бог яму здароўечка. Не важна просто. Будзе зусім па-іншаму. Ну, типу, будзе зусім па-іншаму. І я не думаю, што лепей. Я не думаю, што лепей. Ось. Той момант, калі я у гэтым узросце асэнсаваў, што моя бібліятэчка ў стыме так-то пад пагрозай. Гейб Ньюэлл маладзей не становіцца. Калі яны яшчэ куплялі студыі, было ясна, што праз некалькі год можа быць жорсткі адкат. Вось толькі мне падавалася, што Xbox кшталту заўсёды быў не пра прыбытковасць, і тут яны добра падумалі і мэціць не ў прыбытак, а ў стварэнні нішы. Яны спрабавалі. Мне падаецца, у гэтым была спроба якраз такі ў гэта. Проста пытанне якраз такі вось гэта адчуванне, што ты бачыш, што яны набываюць і як яны гэтым робяць, і ты не бачыш, ну я не бачу сістэмы акрамя нейкай медыйнасці, ведаеце, некаторыя набыццё і некаторыя гульні выключна адчуванне медыйнасці нейкай, хутчэй як соцсетку весці, а не у сэнсе таго, што зарабляць грошы на гэтым. Разумееце, ну тыпу вобраз, праца на вобраз месцамі. Вельмі дарагія рэпутацыйныя траты, вельмі дарагія. Шмат, ну тыпу гіганцкія проста.
Вось такая палітыка. Яна можа быць не самая эфектыўная, але ўсё ж таки нарабіла ім пэўную рэпутацыю, хоць і не вельмі ўдала там з Xboxамі, з продажамі кансоляў, але гульнявое падраздзел ён, в прынцыпе, ну, няблага даваў рады. Вось. Я думаю, што ён, ну, ён можа быць не супер прыбытку, можа, ён нават у Microsoft і ў мінус так-то ішоў, а я не ўпэўнены, дарэчы, я ім у Excel-кі не зазіраў. Ось, я просто не лічу, што Філ быў такі клёвы геймер. Ён не быў клёвы геймер. Ось, у яго просто было незвычайны падыход да бізнеса. Незвычайны. Гэта пры ім склалася так, што цяпер рэжуць па-жывому. Ну, як бы, я думаю, што Філ, скажам так, у яго, скажем так, я кажу, ён хутчэй незвычайны. Ён як мінімум не проста функцыянер, тыпу, мая задача, каб лічбачкі ў Excel, тыпу, ён хаця бы не быў тым чэлам, які толькі займаецца тым, што стейкхолдераў задавольвае, разумееце? Таму што ўсё бы выглядала зусім не так. Ён нешта рабіў сваё, і гэта круто. Імідж таксама актыў у пэўным сэнсе, гэта праўда. Таму часам можна рабіць трохі менш эфектыўна, але больш чалавечна. І гэта праўда, гэта праўда. Але калі да ўлады прыходзіць суперэфектыўныя менеджеры, тады бяда. Ну, ёсць такое, ёсць такое. Звышэфектыўнасць проста знішчальнік любой творчасці, насамрэч. Вельмі страшна думаць пра тое, што будзе пасля. Так, згодна. На Total War Empire адпраўляецца 10 000. Дзякуй, вялікі Дон да бедон. Я з табою цалкам згодна. Таксама прадавалася, што туды купляюць проста каб казаць пра тое, што іх купілі, але гэта працавала. Геймпас стварыў нішу і карыстальніцкую зубычку. Гэта вельмі добры вынік. Так, я сам на геймпасе сяджу і вельмі плотна сяджу. Я не магу ад яго, і мне вельмі шкада яго будзе згубіць, тыпу, складана з ім. Ну, тыпу, ён дае мне як гульцу магчымасць гуляць так, як я люблю гуляць. Я гуляю, ну і губляю час таксама. Я шмат у рознае, я часта пераключаюся. І я люблю паспрабаваць тое, што мне шкада на гэта патраціць грошы, а ісці на торренты мне шкада таксама. І ў выніку я прапускаю гульню, якая мне цікава. Вось, я жадаю мець нейкі вось менеджер тыпу геймпасу, які мне накідваецца, я такі, гэта выглядае цікава, тыркну-ка я. А не проста, каб мне вішліст бясконца павялічыўся. Вось. Але гэта сапраўды не прыносіла грошай, здаецца, як у куплю ўсяго сапраўды перагуляліся. Мне падаецца, можа перагнулі, можа ў гэтым праблема. Хаця, мне падаецца, там проста, тыпу, камусьці магло не падабацца, што проста яна не максімальна эфектыўная, вось усё. Адкуль тебе час яшчэ на гуні? Не, ну, тыпу, ну, я тут на стрымах проста прыходжу патрындзець наконт гульнявой індустрыі, таму так, я не ведаю, калі мне паспяваць гуляць гульні, так? Так. Давайте, я ў гэтай размове даволі доўга. Давайте яму... Наконт жанчыны Кэт, дзе яна? О, яна. Я сапраўды спадзяюся, што вы не маеце ніякага стасунку з яе пабіраніцай гэтай. Ну, яна ў абедзенай зале. Я жадаю паразмаўляць з лордам Кемом. На жаль, я не магу прадастаць вам магчымасць паразмаўляць з мілордам Кемом у гэты дакладны момант, сэр. Мілорд сышоў з раніцы і па справах, і ён яшчэ не вярнуўся. Гэта я ведаю. Ён магістра ўрэзаў. Так, ён намагаўся стварыць вялікую базу гульцоў пра вялікую колькасць рознага цікавага ў геймпасе. Так, гэта так. Потым з часам, і яму спачатку далі зялёны свет і далі грошы, а потым, а што гэта мала грошыкаў прыносіць прямо зараз, нічога не ведаем пра твае планы, скарачалівай, і паняслося. Не, ну, тыпу, ён хутчэй за ўсё прадаў ідэю геймпаса інвестарам, а яны не пабачылі гіганцкіх прыбыткаў, якія яны хацелі пабачыць. Гэта ён змог пераканаць, што гэта будзе працаваць. Тыпу, і проста не выканаў абяцанне, але як абяцанне не нам, як гульцам, а абяцанне вось гэтым стейкхолдерам. Ось і ўсё. І вось такая штука яна адбылася. Так што так, я згодны. Ну, прыкладна так і выглядае. Вельмі падобна на карпаратыўную Амерыку, я вам скажу, прям класіка. Xbox заўсёды быў у мінусах, гэта падраздзяленне Microsoft заўсёды было пра стварэнне нішы і захаванне аўдыторыі для іншых праектаў майкаў у тым ліку. Ну так, проста гэта рынак, у якім тады яны пакідаюць. Яны, ведаеце, некаторым карпарацыям зручна трымаць такія праекты, каб не вырас канкурэнт. Тыпу як Google трымае YouTube. YouTube канкурэнтаў няма. Але калі Google губляе да халеры грошай на YouTube, гіганцкія грошы, гэта дзюрка, у якую лятае, але яны яго падтрымліваюць. Яны працягваюць яго падтрымліваць і крыху нават паляпшаць.
Вось, але я вам скажу, ён зусім не прыбытковы, і чым больш YouTube становіцца, тым больш ён не прыбытковы для Google, гэта абсалютна дзюрка просто для бюджэту. Вось. Тым часам невычытаны 416 існуе. Я ведаю пра невычытаны 416. Мне даволі шмат, але гэтыя выходныя былі поўнасцю занятыя. Прям, тыпу, ўсё распісана у гэтай выходныя, і я просто не чытаў яго. Прям, мне план заняцца ім сёння. Вось, сёння, заўтра, не, сёння ніяк, заўтра і чацвер у мяне ёсць увечары. Прыкладна 2-3 гадзінкі. Але я не паспею за 6 гадзін вычытаць 416 там да халеры. Ось, я хочу паразмаўляць. Давайте, калі зберемся ў Дыскордзе, трындзіць з экспертным тварамі онлайн без рэгістрацыі. Было бы файна, але ў мяне ёсць 416, які не вычытаны. Разумееш, багем? Вось такая справа. Падкаст даўно хочацца зрабіць нейкі, пасядзець патрындзець, калі камусьці будзе яшчэ цікава яго панавыразаць і патрындзець, паабмяркоўваць нейкія штукі. Я бы хацеў сабрацца гэты самы. Я вельмі ўсё жадаю да Білэш далучыцца калі-небудзь, калі яна стрыміць гэтыя студыі, ну, не студыі, божух, на трансляцыі прамыя. Я вельмі жадаю да яе далучыцца, пасядзець, патрындзець, паабмяркоўваць гульні, якія выходзяць, але яно звычайна о 2-3 ночы, мне трэба яшчэ іншыя штукі рабіць. Вось такая штука. Геймпас гэта ніколі не магло быць пра грошы, але не ўсе, відаць, зразумелі. Ну, калі гэта не зразумелі стейкхолдеры, то гэта штука і прыкрываецца. Xbox патрэбны для таго, каб не ствараліся канкуренты, але Microsoft больш, чым можа сабе гэта дазволіць, як і Google. Microsoft можа і дазволіць, просто зараз яны жадаюць абсалютна ўся карпаратыўная Амерыка зараз выключна пра тое, каб скарачаць і эканоміць грошы. Ведаеце, ёсць такое правіла у рэгатах. Гэта часта прыводзіць як прыклад у бізнеса і паводзін вялікіх кампаній. Калі вы можете заўважаць, то у парусных рэгатах часта, калі вы ідзеце наперадзе альбо ідзеце на адным узроўні з іншымі у гэтай рэгаце, так, то бок калі яхты гэтыя плывуць на парусныя, то часта важней не зрабіць аптымальны ход, а паўтарыць дзеянне таго, хто ідзе за вамі альбо на вашым узроўні. Вось. Вы просто паўтараеце тое ж самае, што робяць яны. І калі хтосьці з вялікіх кампаній пачынае вялікія скарачэнні, усе кампаніі раптоўна пачынаюць скарачэнні, таму што калі неважна гэта дрэннае альбо добрае рашэнне, просто вы застанецеся на тым же самым узроўні. Час ад часу карпарацыі робяць так, каб спецыяльна нават адзін аднаго падмануць. Яны ўсе ў канкурэнцыі, яны ў гэтай доўгай зацяжной рэгаце. Вось, і яны робяць гэтае скарачэнне, таму што іх канкурэнты зрабілі скарачэнне. Не таму, што яны такія, зараз самы час, у іх там крутых спецыялістаў набралося, давайте-ка сабе з крутых спецыялістаў ад іх набяром. Яны такія, не. Раз яны гэта робяць, мы паўтараем тое ж самае, і мы застанемся на тым же самым узроўні, таму што калі яны гэта робяць, то ім гэта для чагосьці патрэбна. А значыць, нам гэта патрэбна. Вось такая логіка, тыпу, я бачу, я паўтараю. Вось і ўсё. Гэта вельмі тупая, простая логіка, але яна працуе. Вось, таму такая ўзнікаючая сітуацыя, што зараз уся карпаратыўная Амерыка займаецца тым, што скарачае выдаткі на IT сваё. Прям просто жорстка. У вялікай колькасці. Яны спрабуюць максімальна знізіць, скінуць увесь тлушчык, які у іх ёсць, просто прям абсалютна у ідэале у сухату нават звесці, каб потым зноў нарошчваць. Гэта асноўная стратэгія. Вось. Гэта пра ўтрыманне ў сябе аўдыторыі. Аўдыторыя гэта каштоўнейшы рэсурс. Так, аўдыторыя вельмі абмежаваная. Я зараз не ведаю, як увогуле з шыішкай не будзе столькі людзей, якія будуць пахлынаць толькі контенту, колькі людзі генеруюць зараз. Мне падаецца, крызіс рынка просто вельмі моцна чакаецца. Ну, у сэнсе нейкай арыгінальнасці ідэя. Здаецца, я нешта чуў, што YouTube у выніку атрымалася зрабіць прыбытковым, але ўпэўнена сцвярджаць не магу. Я такога не чуў. Прэміум нейкія грошкі прыносіць, то так. Ну, я не думаю, што... я не ведаю. Я просто чалавек, які карыстаецца прэміумам, але я не думаю, што ён прям ім да халеры прыбытку прыносіць. Ой, сумна гэта ўсё. Не, будзе дзень, будзе сонейка, карацей, ўсё нармальна. Ось. Нічога такога. Так, ён не прапусціць нас да Лорда Кема, таму што ён сышоў, і Лорда Кема зараз у маёнтку няма.
Спытаць, куды ён пайшоў, я і так ведаю, але I'm not спытаем. privy to the details of Я the не events, залажу ў дэталі but I gather his пра працамі Majesty лорда, pertains to his але office as Grand Master of the Paladins, але and я the магу ousting сказаць of вам, што яго certain асноўная firebrands праца from the у city. офіса як A most майстра noble task, I'm sure. галоўнага гранд-майстра паладынаў. Так, і у яго ёсць тушыць які-то пажары тушыць зараз у горадзе. Самая шляхетная задача, я ўпэўнены ў Unless гэтым. I'm quite mistaken, in which case I Калі я не вельмі памыляюся, за што я вельмі выбачаюся, калі так, вы хутчэй за ўсё знойдзеце мілорда ў паблізасці у гэтых самых у казарм магістраў. Магістры у маім калі вам недастаткова было зразумела з майго папярэдняга сказу, якраз такі і былі Firebrands — гэта тыя, хто наводзіць беспарадак насамрэч. Я кажу пра пажар, але гэта Firebrands — гэта тыя распальшчывалікі. Вось, я просто не ведаю, як гэта удала. Яны з'яўляюцца тым пажарам, пра які я казаў. Так. Добра, ну ён нічога новага нам па сутнасці не вельмі сказаў. Спытаць наконт сада. Ён ведаў пра атакуючыя раслінкі? Вы пра што ожидаеце сказаць? Ой, вы бачыце, але я ніякі не садоўнік. Калі у вас ёсць пытанне наконт раслін у калекцыі Леді Кем, вы павінны паразмаўляць з ёй асобна. Аднак Леді Кем можа не спадабацца, калі пытанне ад кагосьці не настолькі вытачанага па ведах. Я спадзяюся, вы не вас гэта не пакрыўдзіць. Шляхетнасць павінна следаваць пратаколу. Добра, як скажаш. Добра, дазвольце развітацца, таму што мне ёсць праца, да якой я павінна вярнуцца. У іх ёсць трошкі жаданне на аперытыв. І порт. Ну, гэта... Ну, порт. Я не ведаю, як гэта перакладаць. Напой. Альбо у яго ёсць пераклад. Мне зараз у галаве нешта адбываецца дзіўная хрень. І ён сам сябе не налье. Добра, як скажаш. Захаваліся. У які момант у чырвонага прынца скралі одну ячейку крыніцы? Давайте вернемся з раслінкі, якую выцягнем назад. Так. Ёсць. Вярнуліся, зараз забяром крыніцу, якую мы згубілі. Вяртаемся ў маёнтак. Сутнасць у тым, што мне у лорда Кема, навошта я сюды прыйшоў, гэта даведацца, што за сакрэт хавае лорд Кем. Але будзем збіраць усё, што можна. Знайсці лорда Арху. Я бачыла, як тата з дзіўна выглядаючым катом. Арху, 100% Арху. Арху гэта каток. Так, я бачыла тату з нейкім дзіўна выглядаючым катом у садзе. Я думаю, што ён нават з ім размаўляў. Я называю яго Ачу. Я думаю, мне так падаецца, я думаю. Я спытала, ці магу яго пакладзіць, але тата мяне прагнаў. Окей. Добра. Тут Арху быў. Ціха, яна мяне знойдзе. О, добра. Гуляйцеся. Добра, Арху паблізу. Разбяромся па парадку. А гэта выхад на вуліцу, так? У дом можна было з самага пачатку проста зайсці, але прям полностью ўсё абайшоў. А вось і Кэт. Ацэньчыца. О, халера. Вы можете... О, не, я выбачаюся. Я думала, гэта зноў гэтыя дварэцкія. Збіраўся зноў папярэдзіць мяне наконт з таго, каб быць асцярожным з тактыльным падыходам. У мяне, я клянусь, у мяне ёсць жаданне забіць яго бліжэйшым падручнікам, слоўнікам, які я тут знайду.
Так, сказаць, што нават паспрабаваць такое нападзенне, гэта вельмі хутка адправіць сябе у сусвет бессмяротнасці. Oh, do spare me. О, выбачце, That little snob thinks пазбавьте me мяне ад unworthy гэтага. of being Гэты as сноб precious думае, as што magic я не crazy заслугоўваю таго, каб collection of знаходзіцца antiques. у доме яго даражэнькага лорда. Ацэньваючы яго калекцыю даражэнькага лорда, антычныя калекцыі яго даражэнькага лорда. Just you try judging the state of Пра арху, каб дапоўніць Augustine квест, яшчэ можна ў Armand сабор and схадзіць. rummage through Але his можа гэта files. апцыянальна, гэта альтэрнатыўны спосаб пачаць квест яшчэ праз Гарэта. Я так разумею, што, ну, тыпу, я просто бачыў, калі прабягаў міма люка, вось які вядзе пад басейн, там ёсць трошкі поўсці кацінай. Я жадаю наведаць усе месцы. Я не жадаю трапіць у гэта самае, у грабніцу Александра да таго моманту, як... Таму што я ведаю, што гэта асноўны квест. Я жадаю зрабіць усё магчымае, каб не рабіць яго. Ну, тыпу, вось такое. Я ведаю, што я магу скончыць гульню вось, тыпу, прямо зараз. Я жадаю проста, як я люблю збіраць усё. Ну, у сэнсе гісторый. І за гэтага ў мяне праблемы з трэцім Baldur's Gate. Мне вельмі складаны горад Baldur's Gate, таму што я перагружаны проста гэтымі гісторыямі, я іх не запамінаю, і яны ў мяне проста гармідар у галаве адбываюцца, таму што на кожным куце я пачынаю адзін квест і чапляю яшчэ 10. І проста ўсё цягнецца за ўсім. Калі бы я проста шоў, куды іду і спрабаваў бы зрабіць вось літаральна, тыпу, толькі галоўны квест, я бы не меў ніякай праблемы. Але мне настолькі гэта супярэчыць майму досведу гульнявому за шмат гадоў, што мне балюча. Ну, тыпу, я не гатовы ахвяраваць, а в той жа момант я перагружаны, калі ў мяне гіганцкая колькасць квестаў, і я не разумею, у якой я зараз гісторыі. То бок ты, тыпу, знаходзіш пэўную штуку, а потым ты знаходзіш не звязаную пэўную штуку, але насамрэч яны звязаны, проста ты ўжо забыўся, таму што ў цябе паміж гэтым ёсць яшчэ 10 квестаў, якія ты распачаў. Вось такая штука. Што з ціскам? З ціскам цудоўна, я думаю. Я думаю, што я ў парадку поўна. Вось такая хрень. Вось. Дзякуй, што сочыце за маім ціскам. Я вельмі ўдзячна. Так. Паспрабуй ацаніць стан брані, вердзістіанскай брані, аружейніцы ўвогуле. Армоір. І калі вы нават не дазволены, вам не дазваляюць нават паглядзець у яго шуфлядках. Сказаць, што мы сустрэлі лорда Кема, ён выглядае як больш на старога ваяра, чым на антыкварыата. Спытаць, што ёсць цікава на продажу. Highly interesting. Вельмі цікава. І вельмі дарагое. Магчыма, гэта можа быць занадта нават дорага для вас. Давайте мы ацэнім. Anything else? Што ў цябе? Ты ачмурэла? How dreadfully crowded these Яна прадае вілы за 6240. Вілы, якім кошт 10. Ножик. Яна, блин, злачынка просто. Так, спытаць, што яна тут дакладна робіць? Я проста ацэньваю вялікую колькасць старажытных рэчаў, якія былі сабраны тут, у гэтым цудоўным A маёнтку. roguish little smile suddenly plays upon her lips. Раптоўна на ёй з'яўляецца усмешка. What else would I be doing? Што бы я яшчэ тут рабіла? Вось, роугіш. Заўсёды складанасць з гэтым словам. Так. Перакананне розуму. Сказаць, што яна магла бы падзяліцца пра сваімі намерамі з вамі. Альбо маглі бы сказаць гэтаму самому Варэцкаму, што яна пашкодзіла адну з старажытных рэчаў. Не атрымалася яе пераканаць. Takes more than an empty threat to convince Табе спадаецца больш, чым пустая пагроза, каб пераканаць мяне, даражэнькі. А ну ідзець. Why, hello again. Так, сказаць, што мы бачылі лорда Кема, ён выглядае больш на старога ваяра, чым на зборніка антыкварыяту. Until you show him a Ferodian О, snuff так, ён box дакладна and поўнасцю адданы бойцы і крыві. Then he just Пакуль ты не gives пакажаш яму ферлянскую табакерку альбо старажытны імперскі painting couch, старажытны тыпу канапу для таго, каб адключыцца са старажытнай імперыі. Я не ведаю, як гэта па-іншаму перакласці. Гэта мае сэнс, таму што ў іх ёсць дом сноў, дзе літаральна яшчур можа, ну, тыпу, яны будуць абрубацца і спаць. Тыпу, вось такая штука. Так, а потым ён падобны на кота ў цэлым полі катніп. Слова вылетело з головы, неважно.
Тое, што катам падабаецца, раслінкам. He knows very well I'm the best in the business. Ён добра ведае, што я самы лепшы ў гэтым бізнесе. Personally. І ён паспытаў мяне асобна, каб я ацаніла гэта, як это, кошт яго калекцыя. Добра. Яна яго абкрадае, просто што мне не атрымліваецца яе пераканаць, у мяне нізкі ўзровень пераканання. Ну, дастаткова высокі, але нізкі. Yeah, I heard you the first time. Can't blame her for Так, ты хто? Oh dear, I Cook. wasn't expecting visitors. І нават нельга нічога з ім рабіць. Окей. I don't need Кухарка. Можна ў подпал пайсці? Что-нибудь есть? Зелье резиста до полымя. О, блин. Не то я поправил лухту. Так, где там эта бочка? Я ж только что подобрал. Так, не... По только что поднятому. Вось она. Сколько у нас места? Мне падаецца, я... А, не, яшчэ 10 десятка ёсць. Добра, можем яшчэ рэчы складывать. Няўжо нічога няма? Безымянны. Чаму? У мяне дзіўнае адчуванне, што тут штосьці будзе. Зараз мы гэтыя малюнкі разберем. Так, это отправляется у нас до Червоного принца. Просто тому что. Так, Червоный принц, разгреби-ка вось гэта. Раз. Два. Ось так поставь. Серьезно? Нема нічого? Давай уважливость Ифану. Чистый розум. Ифан. Знайди что-нибудь мне. Не может быть. Няўжо нічога. Малюнак реликвия. Сколько он каштуе? А, ладно, кранзім. Няўжо. Ды няўжо. Нават слаба верыцца ў тое, што тут нічога няма. Падвал, у якім нічога няма, гэта прям жарт. Я... Для Ларіанаў гэта просто гэта яны такі, нема тут нічога, забей. Ты тут сакрэты яго шукаеш, няма тут нічога. Забей. Не кранай нічога. Рэальнае адчуванне, што мяне падманулі дзесьці. Нават паўз крайку, паўсюль камяні. Мне прям дакладна паказваюць, што тут нічога няма. Все пакралі до нас. З тых рэчаў, якая яна прадае, яна такую лухту нейкую прадае. Просто отметьте літаральна. Так. Эльфійскі бодігард. Ну-ка. Я тут працую. А ну пакінь мяне. Добра, як скажаш. Давайте з леді тады паразмаўляем з леді Кем. Зноў жа, я ведаю, што самая сакрэтачка ў іх знаходзіцца у, ну, ззаду. В этом самом, у бассейне. Так, добра, як у вас тут у галереі? Пригожий малюнок. A striking painting, truly, and featuring a familiar face. Lady Kem sniffs with Oops. the pride of a peacock spreading its tail. Леді Кем видихає з гонором Пауліна, який розкриває свій хвост. It's beautiful. Пригоже, не правда? Possibly Ram's Магчима, сама лепша праця Рема.
You may Древно. recognize the people in it. Вы можете познать людей на им. Александра, ведомо, королеву, дворфийскую королеву Юстинию, Гноки за Старожитной империей и пригожую Тириару, великую эльфийскую, это, Сир, боже, я забывся, як оно перекладається. Это сховище для лохов, нам сховище сховано. Ну, я так і подумав просто, що дивно, ну, яны, Ларіани не так шмат, у гэтай гульні не толькі, якби, яна на краудфандинге сабраная, так? І шмат чаго з гэтага контенту ён рабіўся, типу, у нас хапіла грошай вось на гэта, мы дадалі гэта. Вось, яны бы хацелі ляснуць Baldur's Gate 3, калі б яны маглі, калі б ім далі грошай тады. Вось, просто яны абмежаваныя былі, ну, яны як заўсёды былі абмежаваны ў бюджэце, і гэтыя людзі, якія, падаецца, колькі ў іх грошай піхай, настолькі будзе вялікая гульня. Вось. Такая вось, так вось яны працуюць, мне падаецца, і яны літаральна адчуванне таго, што некаторыя штукі яны не кідаюць нескончанае, яны робяць даскончаныя рэчы, але яны, вось оно скончылася, і яны наверх дакруцілі і да канца я дарабілі. Калі яно не даскончанае, яно ў гульню не дадаецца просто. Вось, яно нават было адчуванне гэтае ў раннім доступе, то бок яны кавалкамі дадавалі сістэмы некаторыя. То бок рэальна некаторых сістэм просто не было, якія зараз ёсць у самым раннім доступе Original Sin 2. І яны вось як дададуць і адразу прям цэлую штуку до конца. І тое ж самае, напрыклад, з Baldur's Gate 3, яны ж ўсё яшчэ працягваюць даўпускаць пакрыху абнаўленні, там рэдка, праўда, ўжо, але яны возьмуць і цэлы набор класаў дададуць, там, ну, падкласаў для розных персонажаў. Там у маё захаванне, у якой я гуляю, там было літаральна, ну, тыпу, не ўсе былі, якія былі не ў дапаўненнях, а нават у арыгінальнай, по-моему, хаця не, пачакайце, я, можа, блытаю зараз успаміны з ранняга доступу Baldur's Gate 3. Ось. І карацей, просто вось гэты факт, што ты адчуваеш, як яны прям пашыраюць, і некаторыя падкласы, якіх складана было зрабіць, яны просто цалкам упіхнулі потым і пашырылі сістэму. Гэта кайфово. Так, ладно, я переключыўся. Кворум. На ім яны стварылі гісторыю. У гэтым, насамрэч, прямо ў гэтым пакоі. Пэйн, скажуць ледзі кем, што мы не вельмі знаёмыя з сучаснай палітыкай. Давайте прям. О, тады у мяне для вас ёсць што паведаць. Яна не ведае тое, што нам мільёны, мільярды гадоў, яна прям не ўяўляе сабе, што мы цэлыя эвалюцыі эпохі прапусцілі. Так. Яна ўсміхаецца і прапануе вам кубачак кавы, гарбаты. Уварванне пачвар бездані было на піке. І што было відавочна, што істоты былі працягнуты сілай крыніцы. Біскуп Александр сабраў кворум. Ён патрабаваў ад эльфаў, дворфаў і яшчараў пагадзіцца на яго план. Сабраць і адправіць у каранцін усіх карыстачоў крыніцы па ўсяму Ревелону. Яна павольна адглынае гарбаты і уважліва назірае якраз такі над самым краешкам кубачка. Так, сказаць, што спыталі яны тым, каму пашчасціла менш за ўсё, пачварам бездані, андэдам. Ці ў іх не было ніякага голаса ў радзе? Ну, я думаю, што не, можна нават не здаваць гэтага пытання. Класы яны дадалі адным вялікім фінальным патчам. Дык яны ж дадавалі па некалькі, а яны, ну, слаямі дадавалі. То бок, тыпу, 4-5 новых падкласаў. 4-5 новых падкласаў, і потым яшчэ ў канцы ляснулі прям здаравенны яшчэ адзін. Не? Мне падабаюцца класы DOS, тое, што ты ніяк не абмежаваны імі. Я згодны, у гэтым є свая прыгажосць. То бок, ты рэальна проста абіраеш тыя механікі, якія табе падабаюцца. Ось. Так-то ты не абмежаваны і класамі ў Baldur's Gate, там што ты можаш мультикласіць. Вось. Але, зноў жа, гэта з-за таго, што ідзе прывязка ў D&D, а D&D спрабуе зрабіць штукі, каб у людзей не было занадта шмат выбару. Ну, гэта як бы не гучала, але яны пакідаюць механікі для таго, каб тыя, хто жадаюць міксаваць, што ўсё зусім яны маглі міксаваць, але пры гэтым чалавек, які за сталом і гуляе, гэта падвышае ўзровень, калі чалавеку даваць вялікі выбар, то гэта падвышае ўзровень усходу для тыпу, ну, уваходу для большасці гульцоў, і шмат хто ламаецца проста ад вялікага выбару. То бок, калі ў чалавека ёсць настрой сядзець ва ўсім гэтым калупацца, цудоўна, але большасці проста не цікава гэтым займацца, гэта праўда.
Я магу, вядома, ўжо забыцца, але з маёй галавы былі класы на поўным рэлізе і дадалі фінальным патчы. Ну, я пра падкласы. Усе класы былі на самага пачатку. Дарэчы, артіфісеры яны так і не дадалі, альбо дадалі ўсё ж такі. Тыпу, ці існуе ў Baldur's Gate 3 артіфісеры. Просто гэта не зусім для ўзбярэжжа мячэй пад клас, але, тыпу, я думаю, што ёсць шмат фанатаў артіфісераў, якія хацелі бы сабе. І я пра падкласы. Окей, мне падавалася іх не... Ну, тыпу, яны дадавалі пэўным часам. Зноў жа, у мяне могуць блытацца ўспаміны з-за ранняга доступу, у якім яны літаральна прям дадавалі іх, і яны просто пакрасе я прям сачыў за гэта. Вось. І потым нават пасля выхаду гульні яны яшчэ дадавалі. Я гэтаму ўвогуле здзівіўся, хаця, ну, тыпу... Ну, ўсё роўна ўдзячна ім тое, што яны так робяць. Тое, што яны працягваюць падтрымліваць. Можа, я раней не мацала. Ну, у раннім там было, типу, 3 класы. Вось саме, ну ладно, не 3, 10-4 класы было. У самым раннім доступе, у самым пачатку было толькі 4 класы, палова была недоступна, напрыклад. Вось, яны іх дараблялі пазней. Вось, і гэта класы. Я не кажу пра падкласы, тут у тебя класы залочаны. З 7 класаў ДНДшных, типу, доступна 4 было. 3 абсолютно заблокаваны. Так. Спытаць, што потым здарылася. Цудоўнае пытанне. Так здарылася, што іншыя адмовілі ў патрабаваннях Александра. Кароль яшчараў замоўкнуў. І настолькі яго было незадавальненне, што я ўпэўнены, што яго крыкі разбілі бы зямлю пад нашымі нагамі. Александр павінен быў абараніць нас усіх ад напасці. Так. Д'явол з падвоеным языком хутчэй бы адправіў нас у цёмную эпоху, чым пазбавіцца ад тых, хто стварае праблемы. Так. Блин, ну трэба яе паслухаць просто уважліва, таму што пофіг на тое, што яна сабе ўяўляе, але яна рэдка. Ну, тыпу, я з ёй не згодны. Тыпу, я лічу, што адпраўленне магаў крыніцы гэта не вырашэнне праблемы, гэта сімптом. Так, пахістаць галавой, так, паглядзець на яе... Ну, не, ладно, давайте, гэта Леді Кем. Давайте карцяне, ладно, я буду шчырым з ёй. Божухна. Ты, магчыма, такі сенситив, божухна. Чуллівы, вось. Пакуль вы сумняецеся, людзі як гонгі могуць быць прычынай падзення Ревелона. А потым была каралева. Разумная. Хутчэй за ўсё лёгка магла бы вас укусіць. Так, ну, блин, smart as a whip. Мудрая як хлыст. Магла з такім жа поспехам вас бы і ударыць. Ну, не вельмі працую ў перакладзе, але сэнс такі. Для жонкі паладзіна яна занадта захоплена Александром. Ну, ёй хутчэй за ўсё падабаецца гісторыя. І, дарэчы, можа быць, гэта прычына, чаму яны ў адным пакоі не спяць. Няхай яна працягвае, не гледзячы на свае рэмаркі. Джастинія паслухала Александра. Я заўсёды думала аб дворфах як аб прагматычных. Я думала, што яна стане на яго бок. А яна паказала сябе нелаяльна. Дворфы не прыядналіся да яго плану. Я забыла, што прагматызм звычайна звязаны з упартасцю. Асабліва, калі яшчэ і з вялікай колькасцю эля. Цікава, ці хтосьці настолькі павернутым на гарбаце можа задаваць пытанні наконт звычак іншых наконт таго, што піць. Ты хочаш сказаць, што здавальненне такога ж шляхетнае здавальненне, як кубачак кавы, звязана неяк з кубкам пенячаяся свил,
Божухна. Ну, карацей, пра піва яна не з пагарды ставіцца. Attention turned to Tiriara. Яны не спяць у адным пакоі, таму што ў іх велізарны дом, а ты проста бедны. Яно так... Усё, яно так працуе. Окей, я проста бедны. Так, увага была звернута да Тиріары. Магчыма, яна бы падтрымала пазіцыю Александра. І што ж здарылася? The elven seer. Эльфійка. Heart bled, she said. Яна сказала, што яе сэрца пачало крывіць. Стагоддзі Alexander. так, стагоддзі міленіі успамінаў папярэджвалі наконт пагрома, сказала яна. Яна бы не дапамагла великаму No Александру. great loss, I must add. Вось тады я зараз разумею матывацыю Александра. Яго ідэя была ў тым, каб гэтым самым з-за таго, што яна вайна ў Ревелоне па сутнасці пачалася з таго, што Александр-то вырашыў, што трэба ад усіх магаў крыніцы пазбавіцца, і ўсе з ім не пагадзіліся, і таму з дворфамі была атака на эльфаў і геноцид эльфаў, і была вайна па сутнасці канфлікт зараз з дворфамі, і дворфы спрабуюць знішчыць увогуле Аркс зараз у гэты момант. І зразумела, чаму гэта самае, і яшчэ яшчуры прям на краю вайны з людзьмі. Ну, ўсё зразумела, ўсё Александр пачаў. Малайчынка як я. Не шкадую, што яго забіў. Абсалютна не шкадую. Так. Не тое, каб мы шмат згубілі. Эльфы раскідала па паветру. Іх уплыў такі ж тонкі, як і у паміраючай галіны. Ну, тыпу, высахшай паміраючай галіны. Акрамя таго, як і любы эльф, яе галава Тиріары дзесьці лётае ў аблоках. Яны распавядаюць цудоўныя гісторыі, але жывуць сваімі фантазіямі, такімі ж абсурднымі, як і ў любога бачачага яшчураў. Сказаць... Ці няўжо лепей марыць аб лепшым сусвеце, чым прыняць балючую рэальнасць? Ну, гэта не зусім тое, што я хацеў бы сказаць, але я не гатовы з ёй пагаджацца. Мне падабаецца больш дзеянні, чым мары, добры сэр. Бездна не можна павярнуць без проста сілы і жадання. Ну, настолькі, наколькі была прыемная размова, to ask you to leave, but I will not insist that you stay. Я скажу, вы даволі стамілі сваёй прысутнасцю. Я не буду настолькі грубай, каб спытаць вас ісці, але я не буду настойваць, каб вы заставаліся таксама. Вы нігдзе не на вуліцы, так, калі ласка? Tell me about yourselves. Можем тэлепартаваць адзін з вынікаў. Ну, тыпу, у выніку Александр ні халер не вырашыў. Проста адбываецца разня. І замест таго, каб... Проста рэальна ніхто не разбіраўся ў праблеме, яны такія: о, глядзіце, мы бачым, што магі крыніцы прыцягваюць пачвар бездані. Замест таго, каб разабрацца чаму, і чаму канкрэтна так, і як вырашыць праблему, ну, пакалупацца ў гэтай праблеме, яны такія: давайце-ка мы геноцид зробім. І будзем яшчэ змагацца, пасварымся з усімі расамі абсалютна, і зробім сябе цэнтрам, ну, тыпу, ну, шалёных тых самых забойцаў, геноциднікаў. Вось. Давайце-ка лепей, гэта прасцей, таму што не патрэбна разбірацца. Ачмурэнна проста рашэнне. Я б сказаў, што я ніколі не бачу леді Кем са сваім мужам. Незвычайна, я б сказаў. Добра, як скажаш. Добра. Няхай яна тут бае час, а я пайду. Кавалак паперы. Давайте-ка захаваемся і паспрабуем яго пачытаць, таму што я спадзяюся, гуля не палічыць, што я... я не магу пачытаць. Добра. Это не ведаў масавае забойства вырашаюць усе праблемы. Ну, тыпу, гэта вельмі проста рашэнне. Гэта чалавеку без эмпатыі абсалютна першая, якая думка можа прыйсці ў галаву, гэта якраз такі, тыпу, навошта вырашаць праблему, калі яе можна пазбавіцца. Правильно?
Яны не тое, каб не маюць рацыю зусім, таму што гэта рэальна проста рашэнне. Вось толькі у такой тонкай справе, як існаванне сусвета, мне падаецца, гэта немагчыма вырашыць так. І яшчэ, акрамя таго, Александр мог пабачыць, што ўсе астатнія не згодныя з гэтым рашэннем, і сказаць такі: добра, мы тады так рабіць не будзем. Што зрабіў Александр? Адваротна. Ён такі: так, вы са мной не згодныя, тады мы будзем усе адзін аднаго ненавідзець. Мне якраз такі гэта тое, што мне патрэбна для выратавання сусвета. О, я ўкусе майстра Кема. Я быў упэўнены, што гэта іншы чалавек у касцюме спадара, але гэта было не так. Я зараз у гэтым самым кануры, як кажуць людзі. Так, докхаус. Ну, блин. Так, гэта канура, па сутнасці. Проста, чтобы не ведаю гэтага выраза, я у докхаусе. Вось. Так, мы пагладзіць яго і сказаць, што мы ўпэўнены, што я не жадаў нічога дрэннага зрабіць. Шчыра, я не вельмі не хацеў гэтага рабіць. Кем увесь пах быццам бы як чалавек, які зразае пажохлае дрэва. Быццам бы ён карыстаў расліны, каб схаваць гніль. Трохі як ты, але зусім не зусім як ты. Так, добра. Наступны раз я толькі буду трошкі датыкацца і віляць хвастом, я абяцаю. Ніякага не буду вылізываць. Я не жадаю зноў адчуць гніль. Гэта Кем нешта хавае ў садзе, так? Ну і, дарэчы, калі жадаем тут пранікнуць. Я маху незаўважна. Оп. Так. Піклок. Занадта нізкі ўзровень крадзяжу. Блін, я тады тут нікуды сюды тут не траплю. Хутчэй за ўсё занадта высокі ўзроўні паўсюль для мяне. Так, леді Роя. Яшчуры? Тут яшчуры сядзяць. Ну, гэта тыя, хто схаваліся, шляхта, якая схавалася ад нападу на кансулат. Бурзік, біосістэма. Нагадаў уже ўспамін. Вітаю, Оркавіч. Я пахню гнілью. Ну, мы же андет, нічога дзіўнага. Трагедыя здарылася ў кансуланце. Але як мінімум хаця бы лорд Кем прапанаваў нам гэта самае абарону. Ён адзін з сапраўды шчырых людзей, душ, якія засталіся ў гэтым горадзе. Пам-пам-пам, лорд Омід. Яшчур з консульства помер, знік. Што ўсё, што яго дасталася... не, у сэнсе кансулат, у сэнсе сам консульства яшчураў знішчана. Усё, што засталося, гэта тое, што я паспеў забраць сабою. Жадаеш паглядзець, што ў мяне ёсць? Магчыма, можам да чаго-небудзь дамовіцца. Не тое, каб... Вось гэта цікава. О, вось гэта прям цікава. 3 сілы, 3 фінес. Яно патрабуе... Гэта прям неблагі. Калі бы я замяняў, то вось на яго шалом. Але накладывае сайленс і чысты розум. Мы не можам тады здольнасцямі карыстацца. Блін, не, мы не берем гэта. Вітаю, Оркавіч, вітаночки. Вось гэта я возьму. Фінес дае 3 штукі. Але, блін, яго менш астатніх параметраў. І бартер падае. Блін, можа быць, варта было бы набыць. Але ён такого ж ўзроўню не значна лепей. Так. Пум-пум-пум-пум-пум.
Спитати на консулата, що It was здарилося? quite terrible and wonderful. На бартер лепей додатковий сет тримати. Правда, але я не думаю, що мені гэта абавязкова для праходжання гульні. Гэта аптымізацыя, але мне не хочацца ёй займацца на стріме. Suddenly the ground Шчыра, shook, не вельмі. monsters howled for blood, and fires raged around us. Яно такімі рэчамі яшчэ з таго, што шмат мікраменеджмента гэтага з'яўляецца, які няма неабходнасці. Я для гэтага гуляю на сярэдняй складанасці зараз. Калі б я замарочваўся, то, конечно, я хацеў, яно мела бы сэнс, так. Можна было бы праходзіць гэтую гульню эфектыўней. Так, гэта было пужаюча і цудоўна. Разня, смерць, магчымасці. Мы сабрались тут у чаканні дня Люцыана, калі раптоўна пазатраслася зямля, пачвары вылезлі у чаканні крыві і пачалося полымя навокал нас. Many a great name perished in that Шмат хто з знакамітымі імёнамі померлі ў гэтым раптоўным пекле. А што наконт мяне, я шчаслівы, што я дастаткова выжыў, каб сабраць некаторыя скарбы, якія толькі я мог сабраць. Я ўпэўнены, што ты можаш знайсці хоць што-небудзь карысна сярод іх. Сказаць, што ён не выглядае, яму даволі пофіг на падзеі ў кансулаце. Oh, it was devastating. Ой, яно было разбуральным, гэта But дакладна. what good does mourning do for either the living Але or the dead? якая карысць ад шкадавання Fortune in the flames. для жывых і для мёртвых. Wrong to squander it, yes. Я знайшоў даволі шмат карыснага ў полымі. Было бы дрэнна проста яго пакінуць. Што наконт астатніх, што ён думаць наконт таго, што я набіраў маёнтак, ну не маёнтак, а кансулат, калі ўсе астатнія ў такі момант крызісу. Our consulate may be gone, Наш кансулат, магчыма, і знік, але бы я не хацеў, каб ён мы апусціліся да ўзроўня пабіральнікаў. Я рабіў толькі тое, што магчыма, каб як гэта фанд. Каб зарабіць нам грошай на наступнае дыпламатычнае намаганне. Добра, я зразумеў цябе. Леді Вікрам. О, чырвоны прынц. Невялічкі момант ад вас. Ваше каралеўства. Маджесці, божа к нам. Чаму мне ніводнае слово не прыходзіць? Васпане, ну, карацей. Калі у вас ёсць. Так, што я магу сказаць? Аб чым вы? Што ты скажаш? У нас ёсць час? Сказаць так, это можа быць важна. Добра. Калі ласка, кажыце, міледі. Гэта наконт Сатхі, мой прынц. Я сустрэла яе ў імперскім кансулаце тут у горадзе. Яна цяжарная з вашым сынам, але таксама знаходзіцца ў смярцельнай небяспецы. Пачары бездані акружылі кансулат, полымя запаланіла ўсё. Але нават тады яшчуры мары, ну, дрімерсы ўсё ж такі, марнікі, карацей, тыя, хто мараць, сталі на яе бок і спрабавалі адвесці яе ў сховішча сноў. Ідзіце да яе, ваша васпане. Знайдзіце яе і абараніце яе для яе жа карысці і для вашых дзяцей. Окей? У нас романтычная лінія чырвонага прынца працягваецца. Вяртанне цмокаў на гэтым самым, на гарызонце. Мастацкі пераклад. О, блин, я просто перакладаю першыя словы, якія мне прыходзяць у галаву, таму што калі я буду затрымлівацца і шукаць кожны раз прям правільнае слово, гэта яно і так, я думаю. У мяне па ўсіх метрыках я павінен быў прайсці гульню яшчэ 30-40 гадзін назад. То бок я думаю, што гэтыя 30-40 гадзін, ну, я раблю перапынкі і размаўляю, вось, час ад часу, але я і ў іншай гульні раблю перапынкі на гарбату і іншае. Гэтыя 30-40 гадзін дакладна ўзяліся выключна з-за таго, што я перакладаю тэкст, таму што чытаю я хутка і звычайна па дыяганалі, я вельмі хутка прачытваю ўвесь тэкст. Вось. Які хтосьці збіраецца адкласці. Гэта літаральна тое, што мы чакаем. Яйкі цмокаў, карацей. У нас будзе чырвоны прынц, бура народжаная, вось такая. Навальніца народжаная? Як яна? Stormborn. Навальніца народжаная? Так, што ли яе перакласці? Пам-парам-пам-пам.
Мы ўсё глядзелі насамрэч у маёнтку, так? Адзінае, мы не глядзелі 2 пакоі, але я не магу ў іх залезці, таму што мне недастаткова крадзяжу, і я, калі што, тыпу, лепей гэта потым зраблю. То есть я скажу і палепшу сабе не перакананне. Мне варта перакананне і крадзеж яшчэ змяніць. Так усё зразумела, ты ўвогуле магутны каток, што вось так хутка адпаведнікі знаходзіш. Яны прям, гэта трэніроўка хутчэй, таму што у першай, калі паглядзець старыя запісы Planescape Torment, там я плавіўся. Я прям плавіўся і не мог, мне было складана. Ну, зараз ужо, і гэта просто літаральная трэніроўка, таму што раней у мяне я не ўмеў перакладаць раней. Абсалютна, таму што я не шукаў ніколі адпаведнікі. Я на англійскай размаўляў і карыстаўся ёй, але перакладаць гэта зусім іншая, ну, цягліца, скажем так. Гэта абсалютна іншы падыход. Перакладаць трэба ўмець, і гэта не звязана з вашымі навыкамі карыстання мовай. Як не дзіўна. Вось. Вы толькі можете заўважыць максімум нейкія культурныя нюансы, калі у вас ёсць проста. Яму патрэбны ключ. А дзе? Узламаць я магу гэта? О, я ўзламаў. Ха! Не патрэбны ніякі мне ключ. Што ты такое нахрен? Тут статуя. Ахоўваючая статуя ёсць. Вось яшчэ. Статуі Люцыана ходзяць па гэтаму месцу і назіраюць. А я жадаю просто з імі пазмагацца. Ну, типа, мне пофіг. Тая бабця, гэта просто ж нешта, конечно. Вітаю, Машнінскія. Вітаночки, вітаночки. Ну што, Ну што? Б'емся з Люцыанамі? Тут проход есть. Опаньки. Одразу просто. Так, 3 кнопки. Боже, ну тут будет, конечно, цікаво. Я тут буду обирать все так. Пам-пам-пам. Женщина покинула незабывное уражение. Ты про яшурку? Альбо про кого? Что ты знайшла? Опаньки. Exterminate. Почалося, блин. Так. Яны будуць праз праходы гэта ісці. Цудоўна. Давайте іх пакрыху будзем выносіць. Першае, што мы зробім, гэта насамрэч мы зробім сцяну, каб яны не вельмі маглі праходзіць. Няхай яны карыстаюцца чым-небудзь іншым. Так, галоўнае зараз гэтую сцяну не самому сабе не разбуруць. Блин, вось я зараз яе разбуру. Вось, няхай ён б'е. Губляе на гэта час. Наткненне. Про бабцю. Ну, тая бабка у Торменте, Planescape Torment, гэта просто, конечно, мне назаўсёды я запомню. Так, не, давайте-ка пакрыся. Так, иммунитет до шоку. А что у нас, чем можно? Полымя абсолютно бессенсовно. Прям 0. Атрута, ну, логично. Усё, акрамя воды, полымя... Ну, короче, усё, акрамя полымя и атруты. Але у яго полностью адсутнасць імунітэта да ўсіх статусаў, таму чыстае пашкоджанне. Просто чысцейшае пашкоджанне патрэбна наносіць. Гэта ўсё, што патрэбна. Так. Што ты робіш? Добра, гэта ўзмацненне. Мне падаецца, іх самае эфектыўнае гэта будзе кайціць. У мяне ёсць такое адчуванне. Літаральна. У гэтым стратэгія. Мне патрэбна бегаць і перашкаджаць ім. Мы не можам іх апракінуць. У іх шмат здароўя. І я паспрабую, я пастаю пакуль тут. Але калі што, я стану просто наперадзе. Вось так. Вось так. Я спадзяюся, ён не дацягнецца.
Так, ты у нас будзеш кайціць і страляць. Яны вельмі павольныя. Калі ў іх няма нічога на хуткае дабяганне, то я магу іх просто кайціць і забіваць. Бам. І бараш яшчэ. Раз. Натхнение. Так. Ён сабе броню далей набірае. Дацягнецца. Удары моцныя, але жыць можна. Мне ратуе толькі тое, што ён ударыў чырвонага прынца. Добра, падыдзе. Мне гэта падыдзе. Полымя і атрута бессэнсоўна. А гэта значыць, што мне бессэнсоўна за майго Фейна просто што-небудзь рабіць. Фейн будзе зараз займацца тым, што будзе ім перашкаджаць. Ён будзе накладваць розную хрень і прабіваць ім броню просто. Так. Бафай. Давайте поскорее на Эйфона. Ты. О, яны у іх ёсць паскарэнне. Ёсць удар Фенікса. Хаця бы гэта яны могуць. Па справах пабежыш. Удачы табе. Добрага дня. Так. Мы можам маланкамі адразу па двум. Блін, аднаго не ударыць, так? Не пытаецца не ударыць. О, ёсць ідэя. Нельга яго тэлепартнуць. Халера. Ідэя была добрая. Что я могу? Что я могу? Я могу заморозку на их кинуть. Давайте так. Сачыць за серым лорай. На маё шчасце, ён вось там схаваўся у кут просто. Так. Ёсць нейкая вось такая штука. Мы можем... О, унутры крыніцы знаходзіцца. Поглынуть крыніцу? Вось так. Ён не актываваны аўтаматон, але я так разумею, ён прыйдзе ў сябе, як толькі ёсць мінус крыніца. Зразумеў. Ударыць яго, альбо мы не можам на яго кріпл павесіць, так? У яго імунітэт. Stun, Charm, Terrified, Petrified, Decaying, Shocked. Не, мы можам накладваць на яго кріпл. Але ў яго брані да халеры. Давайте тады просто удар. Просто звычайныя стрэлы. Нічога такога. Не існуе зараз варыянта, калі мы маглі бы штосьці шмат зрабіць. Ён зараз дойдзе, калі ласка, не на Фейна. Оу, ты дойдзеш да Ифана? Ау! Рэактыўная броня. Ну, добра, што ў яго не той, каб гэтай брані заставалася шмат. Так. Робім чысты розум на Ифана. І паучок. Фізічную броню рэгенерацыю на бліжэйшых на сваіх. Вось, тое, што я казаў, Ифан цель зараз для любога, таму што яго самая нізкая броня. Ён для шыішкі просто, ну, гульнявой. Гэта ідэальная цель. Ён літаральна жадае просто вось яе атакаваць толькі. Так, у мяне ёсць магчымасць неяк маланкай ударыць, так, каб не зачэпіць просто ўсіх навокал. Вось так. У яго шок, яму пофіг. О, давайте... Я не магу яго тэлепартаваць. Ухіленне на Ифана. Так. Кідок шчыта. І гэта была памылка. Таму што я не змагу яго пракінуць, і мне... Ну ладно, хаця бы так. Добра. Ифан, адступай. І стрэл са скокам. Ёсць. Гэта не канец бойкі. Не канец бойкі гульня. Гэта яшчэ не канец. Падлетаем да яго бліжэй і паглынаем яго крыніцу.
Ёсць. Вось зараз мы ад яго пазбавіліся. Статуі напоўненыя крыніцай. І гэта пры жывым Александры. І гэта пра магаў крыніцы, якія, тыпу, зло, капец. Мудакі. Што за лухта ў назве стрыма? Выбач, паладзін. Хто твой орден хавае? Давай, кажы. Партрэт святога. Але гэта ж не Люцыан. Альбо гэта Люцыан. Чырвоны прынц, забяры-ка партрэт святога. Good find. А чаму яго тут вісіць партрэт святога? А ну-ка давайте-ка закінем фейну. Не. Чаму у самым сакрэтным пакоі ва ўсім маёнтку вісіць адзіная рэч, і гэта просто пакой, гэта самы партрэт святога. Колькі ён каштуе? Можа быць, ён супер дарагі? Я не ведаю, у чым прыкалдаць просто. Ён нічога не... Так. Ага, не, гэта Люцыан. Незразумела. Паладзіны нічога не хаваюць, быць такога не можа. Мы зараз у пакоях у самым маёнтку лідара паладзінаў, і ён схаваў чамусьці партрэт Люцыана. У самым-самым... Гэта сакрэтны пакой у сакрэтным пакоі. Паладзін, падлумач. Мне патрэбна ведаць. І вось зараз цікава, што з гэтымі кнопачкамі. Ау. Нас в камень ператварыла. Карці, ўсё з вами ясна, буду пісаць скаргу ў прафсаюз паладзінаў. Ну выбач. Блин. Ну ладно. Я альбо 60 открыл, альбо я не ведаю. О! Мне падаецца, я вось гэта открыл. Просто гук нейкі чуйны. Не яно? Окей, ладно, дзіўна. Не тое, не ў том парадку. Тут просто дакладна ёсць нейкі парадак. Зараз мы яго падбяром. Так, добра, разбяромся. Карацей, ўсё з вами... Так, пра скаргу бачу, што наконт віна, гэта ж кроў Хрыстова, яе можна. Гэта самае, каб вы разумелі, яшчэ не так даўно сам факт, што вы маглі ў царкве сказаць, што вы п'еце віно, а не кроў Хрыстову, і што гэта рэальна віно, а не кроў Хрыстова, гэта была ерась. Я нагадываю вам пра гэта, цікавы факт, калі вы не ведалі. Што, яшчэ можна працягваць? Добра, гэта вельмі нейкая доўгая камбінацыя. Пачакайце-ка, я вельмі... Тут можна натыркаць, прям натыркаць. Так. Цэнтральная, правая. Цэнтральная. Левая. Правая. Не. Зараз я падбяру. Будзе смешна, калі яно проста адчыняе вось гэтыя дзверы, якія каля мяне. Левая, правая, левая. Ну, в сенсе, центральная правая, центральная левая. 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 Не, неправильно. Добра. 2 раза левая. Нешта павінна адбыцца. Центральная правая, центральная левая. Левая. Центральная. Не тое. Окей. Застаецца апошні варыянт. Гэта правую націснуць пасля гэтага. Центральная. Правая. Центральная. Левая. Левая. Правая. Опаньки. О. The helmet of Shalom. Elvira
resembles a dragon's head. Longing pinned to Шлем the place поклонника as ash нагадує begins голову to fall цмока. from above. Так. Гэта самае, цягучыя піны. Піны, карацей... Лонгін. Божухна, адчуванне прыцісквае вас на месцы, калі попел пачынае падаць The зверху. world is a crudely woven tapestry, but you are an artisan beyond Сусвет гэта compare. дрэнна выцятае палатно, але вы майстар за межамі параўнання. Вы жадаеце, не, вам патрэбна самае лепшае. Адчуванне становіцца больш жорсткім, абсесіўным. Нам патрэбна вярнуцца ў сваю воркшоп. Так. Калі гэта спадае, хтосьці знаходзіцца паблізу з вамі. Так. Пачакайце-ка. Калі гэта шлем Деваурера, так? У мяне, па сутнасці, амаль усё ёсць для сета, правильно? Давайте яго я адпраўлю чырвонаму прынцу. Так, чырвоны прынц. 3 з 5 у мяне запчастак. У мяне ёсць 4-та, якая прапушчана ў першым акце. І мне для яе было б файна гэты самы. Канкрэтна для яе было б файненька знайсці, ну просто скарыстацца модам, які верне мяне ў першы акт, у якім я прапусціў тое, што я і так сабраў. Гэта праз шалом паладзін тую смокавую хваробу пачапіў. Я не ўпэўнены. Спытаю паладзіна. Я думаю, што можна гэта адказаць. Дратургія, некрамантыя, і warfare, і інтэлект. Што у Лоіс? Не, у яе ж сет круты. Не, гэта на Іфану туды на продаж. Кампаньон баявой машыны. Так, бла-бла-бла. Паладзін у гуне, які раптам пачаў збіраць багацце. Я не думаю. Таму што, па сутнасці, гэты шалом, ён з'яўляецца DLC. То бок, гэта DLC проста дадатковая на ўзяты сет і квестик. То бок, я скажу, хутчэй не. Таму што гэты маёнтак быў раней. Павінен быў быць. You see yourself in the mirror. It's quite a sight. Так. Мёртвы дворфійскі злодзей. То бок спрабавалі абкрасці і пралезці далей. Окей. Пра духаў не забывайся. Дзякуй вялікі за нагадванне. Трэба зараз будзе ўсё You see абысці. yourself in the mirror. It's quite a sight. I've spotted something. Ой, зараз статуя яшчэ. О, дароў. Даўно цябе не бачылі. Так. Адпачынак кінулі на астатніх. Паскарэнне на Іфана, які можа... Ось, ён уступіў у бойку, дзякуючы гэтаму. І я кіну на ўсіх браню. Вось зараз тое пачуццё, што было ў дыялогі, пра тое, што табе патрэбна самае-самае лепшае. Гэта не пра тыя змены, што ты будзеш паладзінам. Можа быць. Можа, ты маеш рацыю. Гэта падобна. О, блин, а астатнія чамусьці не трапілі ў нас у бойку, так? Давайте Лоіс. Оп. І я не уцягнула ў бойку, так? Так. А можна, калі ласка, ты зойдзеш? А божухна. Мужик. Бам. Ну давайте, ладно, настреливаем ему просто. І я дойду на один ход. Ось так. А я могу кинуть яшчэ... Не могу. Не, пачакайце, у мяне новый ход пачаўся, так? Давайте яму тады рэактыўны стрэл ось так зробім.
Блин, ладно, добре, давайте конец ходу просто. Ти будеш стріляти? Дякую, велике. Одразу просто одним ударом і мінус. Отшмуреть. Так, давайте-ка кидок шчыта, і гэта, дарэчы, можа яго заб'е нават. Бам. Гэта не... Не-не-не-не, не спыняйся. Пакланай крыніцу хутчэй, пакуль ён не вярнуўся. Ну, давай. Вось, пачалася бойка і зноў скончылась. Цудоўна. Усё. Уф. Это есть. Але у основном тут есть, конечно, золотые предметы, які можна було би пакрасці і потім продати. Просто що я не тільки атрымліваю нейкі недахоп у грошах. Я думаю, що я, калі такая штука ўзнікне, я прийду сюди і скраду. Потому что у меня, ну, я лічу, що гэта апошні акт. І калі будуть акти потім, то я не думаю, що там мне прям гроші спотребиться. Залішка мне не абяцаў браць кема? Не абяцаў, таму што я не даведаўся, што яны крадзюшкі. Я разумею гэта галавою, гульня не ведае пра тое, што я ведаю. Вось такая штука. Так што мы ў рассінхроне. Типу, гэта вельмі відавочна, што яны тут крадуць. Я спрабаваў гэта выдаць, ну, выведаць у іх, але я не пераканаў, каб яны мне распавялі, што ж насамрэч адбываецца. Ось такая хрень. Ладно. Раз уж тут усё ж таки карыснае штосьці падабраў, то ладно. Божахна. Я ж не утрымаюся, я зараз вярнуся і забяру ўсё, што там ляжыць залатое. Блин, мне падаецца так, я не дам сабе просто так зайсці. Тут є важны прадмет. Но я карціну ўзяў. Я Деваурера ўжо атрымаў. Ну, калі ты пропусціла, то шлем паглынальніка я ўжо атрымаў. Ён у мяне ўжо ёсць. Яшчэ з духамі паразмаўляць. Яшчэ адзін? Окей. Ну, тут яшчэ шлях наперад. Я як бы не прайшоў до конца. Так. Все перапроверено. Добра, я не стрымаюся. Давайте адразу за Ифана просто собирать. Потому что это все на продаж. Я нашел шалом, а не шлем. Я колькі не... Гэта саме, у слоўніках тлумачальных 2 слова адзначаны. Я, по-моему, гэта пераправяраў. Я не тое, каб памыляюся. Я называю абодва варыянты, звычайна ў тым выпадку, калі ёсць для кагосьці прынцыпіяльна, як оно называецца. Мне не прынцыпіяльна, просто я кажу тое, што напісана ў слоўніках. Такая вось штука. Як бы. Ёсць і тое, і другое, пры гэтым, ну, у адным тым жа слоўніку. Ніякай прэтэнзіі, у мяне няма ніякай ну, у мяне няма ніякай прывязанасці ні да аднаго, ні да другого варыянту, просто кажу, што вось так вось. The First Passion of Lucian, a genuine Hubert Oak masterpiece. The Third Passion of Lucian. Пачакайце-ка. У мяне ж быў дзіўны партрэт.
якога не хапае для Lucian's гэтага самага. glorious return. This is what everyone's waiting for. Так, давайте-ка за духамі сходзім, але мне падаецца, у мяне быў партрэт, які можна паставіць літаральна вось на гэтую кропку. Цэнтральнае панно. Не памятаю, дзе я яго здабыў. Дарэчы, дух вось гэтая, стваральніца. Curious, elegant woman Элегантная stares жанчына down глядзіць at the на вас. What are you looking at? А што ты Where глядзіш? have you taken me? Ты куды мяне забраў? This is Гэта не not- Аркс. I must hear the voice of my finest creation again. Я павінна пачуць голас майго самага лепшага стварэння. Я адпаліравала кожны кавалак з асцярожнасцю для імператрыцы. Так. Сказаць, што мы хацелі бы спытаць, дзе знаходзіцца яе стварэнне. I hear its song. Блізка, я магу адчуць яго Your песню. empress believed in me, believed Імператрыца in my верыла ў vision. мяне, верыла ў маё прадбачанне. Вендіга я не вызваляў з клеткі? Не вызваляў. Тым, наколькі я веду расізм, і нават у расійскай такое непаўнагалоснае слова з'явілася з царкоўна-славянскай. Мне якая ёсць праблема з любымі словамі, просто калі слова ёсць у слоўніку і яно вядомае людзям, так? Можа быць русізм, але барацьба за русізмы, не русізмы. Людзі у інтэрнэце абараняюць адныя словы супраць другіх словаў, спрачаюцца, якія словы правільныя, якія трэба не вымаўляць, а якія не вымаўляць. Мне патрэбны нейкі гайд, які можа мне дакладна сказаць, а не па майму жаданню. Таму што гэта не ад мяне залежачая херня, і мне шчыра не прынцыпова якое слово карыстаць. Просто калі я пачну... Мне не падабаецца сітуацыя, калі ты ідзеш з адным словам і пачынаеш выкарыстаць адным словам, а потым людзі табе кажуць, што гэта неправільна, гэта не тое неправільнае слово ты карыстаеш, ты павінен правільнае слово карыстаць. Ты ідзеш карыстаеш правільнае слово, якія яны кажуць. Ты прыходзіш у іншую групу, іншая група людзей табе кажа, што ты неправільнае слово карыстаеш. Таму мой арыентыр слоўнік. Усё. Вось такая. Ёсць слоўнік, у нас же ёсць неправільныя слоўнікі ж таксама. Усе ведаюць, так, існуюць неправільныя слоўнікі, патрэбна ў правільныя слоўнікі глядзець. Вось, хто бы саставіў спіс правільных слоўнікаў? Хто ў нас адказвае за правільнасць мовы і дзе вось гэты орган? Орган, які за гэта адказвае, Акадэмія навук, у Акадэміі навук гэта ёсць у тлумачальным слоўніку 22-го году. Вось такая. Вось такая хрень. Так што, ёсць. Ёсць такая штука. І гэта не тое, каб у мяне... Я прайшоў праз этапы разлаванасці на гэтую сітуацыю. Этап сумавання, проста стомленасці. І зараз я такі, ёсць у слоўніку, выбачце. Усё. Просто выбачайце. Можа быць неправільна, перапішыце слоўнікі мне, калі ласка. Дайце мне хоць нейкае, а не просто меркаванне ў інтэрнэце, ведаеце? Меркаванне у інтэрнэце добра, слоўнік это таксама меркаванне. Я лічу, што слоўнік таксама гэта меркаванне. Гэта не тая крыніца, якую трэба давяраць, але хоць якую-небудзь патрэбна падыход, сістэматычнасць, ведаеце, ў гэтым, каб проста не губляць на гэта час, і таму што я не мовазнаўца. Вось, я не мовазнаўца, і мяне не цікавіць гэта. Я нават не жадаю ў гэтым удзельнічаць. Я просто не жадаю гэта ўдзельнічаць. Я просто чалавек, які карыстаецца мовай як сродкам для размовы і кантэкста культурнага. Вось для гэта моя штука, маё культурнае асяроддзе, якое ёсць вакол мяне, і гэта мяне цікавіць гэта. Мяне не цікава, якое канкрэтнае правільнае слово. Час ад часу гістарычныя факты цікава даведацца. Недавно даведаўся, што божухна, штосьці такое было, чытаў альбо чуў. Я вам такі цудоўны цікавы факт распавёў пра снег, пра слова не снег канкрэтна. Там Гімалаі з нейкім словам яшчэ павязана. Мне толькі вылецела другое слово. Што гэта аднакарэнное слово, якое мы не маглі не паверыць, але ў беларускай мове ёсць цэлая штука, якая там звязана, яна з індаеўрапейскай карані, яно ідзе ў англійскі, напрыклад, water,
Гімалаі і вось беларускае слова нейкае, якое не памятаю якое. Яны ўсе аднакаранныя, карацей, з аднаго слова пайшлі. Гэта вельмі цікавыя такія факты. Гэта цікава, гэта весела, калі вы пра гэта размаўляеце і размаўляеце не ў стылі «О, як правільна». Вы зараз не ту інтанацыю зрабіў. Тыпу, вось так правільна, а вось так неправільна. Мне падабаецца, калі людзі размаўляюць такі, а вы чулі, што, карацей, ёсць такая крутая штука? І вось я вам зараз ачмурэнейшую штуку распавёў пра Гімалаі і тое, што гэта, па сутнасці, па перакладзе штосьці «халодная даліна». Вось, і у нас ёсць беларускае слова, якое таксама з холадам і, ну, непрыемнасцю звязана. І быў індаеўрапейскі корань, які адзначаў усё мокрае і халоднае. Вось. Так, вось, я згодна, вось яна такая, слова Гімалая аднакаранное з беларускім словам зіма. Яно паходзіць з санскрыту, дзе складаецца з двух каранёў. Хіма, снег, мароз, зіма, і алая, жыллё, мясціна. Літаральна гэта азначае прыстанак снягоў. У кантакце індаеўрапейскі корань слова хіма, снег, зіма, родніць назву гор не толькі з беларускім словам зіма, але і з рускім зіма, лацінскім хімс і старажытным кіма, холод, зіма. І вось гэтая кіма, там яно неяк пераўтвараецца ў ваду. Я дакладна памятаю, што яшчэ гэта пераходзіць далей, яшчэ адзін скок робіць і пераўтвараецца ў тыпу вада і water яшчэ. Гэтыя два слова, вада і water, яны таксама аднакаранныя, і яны вось гэты праз хіма неяк прыцякло, скажам так. Як бы гэта мела сэнс. Каламбур быў не спецыяльны. Я так пра каву даведалася, па-грузінскі таксама кава. О, цікава, я не ведаў. Вось. Ведаеце, у гэтым кантэксце вельмі цікава абмяркоўваць. Гэта зусім іншая размова, разумееце? Гэта не тыпу, о, там чалавек сказаў неправільна, давайте кпіць з яго, там, не ведаю, гэта непрыемна. Ну, тыпу, чалавек, якога ўпраўляе... Праблема не ў ўпраўленні, ведаеце, памылкі ёсць. Проста ёсць шмат варыянтаў, як патлумачыць чалавеку розныя рэчы. І адна з самых цікавых штук — гэта дзяліцца. Ведаеце, дзяліцца штукамі, крутымі штукамі. Вось, і расказваць гісторыі. Расказвайце гісторыі, дзеліцеся штукамі. Ну, вось так, я лічу, такі шлях. Вось, а слоўнікі для мяне гэта фіксуючая штука, якая кажа, што вось у гэтым рэгіёне вось гэты аўтар сабраў такой-то набор інфармацыі, ацаніў, яму прыйшлося абіраць нейкія складаныя выбары час ад часу ў сваім слоўніку рабіць, і час ад часу ён штосьці згубіў. Таму што дыялектных слоўнікаў яшчэ да халеры, яны наверх яшчэ як бы накладваюць слой мовы, які таксама нікуды ты не падзенешся. Вось, але ёсць слоўнікі не гэты самыя. Слоўнікі, якія, як бы, зноў жа, кажучы пра дыялектныя слоўнікі, так, ёсць проста тыпу корневыя такія слоўнікі, якія Акадэмія навук робіць, і можна не пагаджацца з імі. Я магу не пагаджацца з любой тэрміналогіяй, якая, я чытаю, я бачу тэрміналогію, мне можа слова не падабацца, неўдалае слова, мне ў сэрца, яка не трапляе, я раблю, і я пачынаю рабіць па-свойму. У выпадку шалома і шлема ніякай прэтэнзіі, проста ўжо я разбіраўся ў гэтым пытанні. Вы часта можете пачуць, калі я называю слова двума спосабамі. Часткова гэта з-за памылак маіх. Часткова гэта не памылкі. Гэта таму, што я ведаю пра тое, што існуе два варыянты, і яны ёсць, абодва ёсць у слоўніках. Але хтосьці да мяне абавязкова прыйдзе і скажа, што ты неправільнае слова карыстаеш. Вось мне не падабаецца гэта. Я ведаю. Я ведаю, гэта сумная, непрыемная штука. Я проста... Расказвайце гісторыі. Гісторыя значна цікавей. Даведвацца вось пра каву, напрыклад. Грузінка прапанавала каву. А кава і кофе, яно ж, ёсць агульны пачатак. І кава першабытна з'явілася ў Эфіопіі. Яны тады карысталі, цікавы факт пра каву, калі вы не ведалі, зерня кавы раней было баявым міксам, яны, карацей, зерня кавы, не абсмажаныя, па-мойму, паўабсмажаныя. Яны запіхвалі ў яйкі мясцовых курыц, там не курыцы, перапёлкі, альбо што. Вось, яны запіхвалі ў іх, і гэта было зелле перад бойкай. Вось, гэта вось такая хрень, і яны ім карысталіся даволі доўга. Яно праіснавала доўгі час, і гэта першае ўвогуле з'яўленне кавы і яе прымяненне куды-небудзь. Вось, напой з'явіўся значна пазней, і не ў іх, не ў Эфіопіі.
Вось, гэта просто першае вядомае карыстанне. І вось кава адтуль пайшла. Адкуль слова кава этымалагічна, я не ўяўляю абсалютна. Мне цікава, я, по-моему, задаваўся гэтым пытаннем і гугліў, але абсалютна не памятаю, нічога мне не кажа. Беларусь-калыскай цывілізацыі. Так, не, ну, мы ўсе перанаселёныя народы, якія перасяляліся шмат разоў, перамяшаліся ўжо 200 разоў. Вось такая як бы штука. Вось, цікавая рэч. Увогуле гісторыя, вельмі цікавая гісторыя увогуле станаўлення да свой-чужы. У людзей заўсёды была ўсю гісторыю такая, вы бачыце, я абсалютна адарваўся ад гульні зараз, але я вельмі жадаю падзяліцца гісторыямі. Вось, чалавецтва вельмі мае такую рысу заўважную. Мы заўсёды шукалі тыпу свой трайб, скажем так, ну, племя. Вось, і у нас заўсёды быў нейкі прызнак, па якому мы адзін аднаго тыпу аб'ядноўваліся ў пэўныя групы, і мы гэта працягваем рабіць на маленькіх памерах, на вялікіх памерах, ну, тыпу абсалютна розныя штукі. Вось, і, напрыклад, у умоўным сярэднявеччы я шмат магу прыкладаў прывесці, і як гэта фармавалася скрозь гісторыю, і пачаць вам расказваць пра тое, што нацыі гэта вельмі новае вынаходніцтва, якому 150 гадоў, ну, тыпу 200 максімум, часоў віктарыянскай эпохі, літаральна штука, нацыі дагэтуль яны як бы і былі, і людзі называлі сябе нейкай тэрыторыяй, але для людзей не важна было для людзей не вельмі важна было, з'яўляешся ты там немцам альбо французам, для іх важней было ваша рэлігія і хто у вас кароль. Тыпу аб'яднанне сцягі і гербы былі важнай штукай даволі доўга. Таму што гэта было значыла, хто прыйдзе вас заваёўваць наступным. Але ў некаторых слаях насельніцтва, ну, калі гэта вы не да ваеннай справы маеце мала дачынення, то вас хутчэй цікавіла, якой рэлігіі яны. Таму што, ну, тыпу, вы на там, дзе шла мяжа сутыкнення рэлігіі, людзі падзялялі сябе паміж рэлігіямі. Ім было важна, які вы католік альбо праваслаўны, напрыклад. Ім гэта было важней, чым да якой нацыі, ну, тыпу, да якога племені, скажем так, вы належыце. Вось, альбо які у вас кароль. Гэта было для шмат для каго абсалютна без розніцы. Ось, такая вось цікавая штука, што расслаенне было для дынастый было важна, з якой ты дынастыі. Для ваенных было па такімі сцягамі выходзіць, то бок, ну, вельмі рознае нават на ўзроўні соцыума, у якім ты знаходзішся і ў розным кантэксце. Мы зараз прызвычаіліся ўсё дзеліць на нацыі, што часта не прыкладаецца, абсалютна не прыкладаецца да падзей хаця бы 300-гадовай даўніны, і гэта ўжо не так працуе. Вось. Я ведаю, што каву доўгі час жавалі, а не пілі. Так. Ну, гэта вось цікава. Так. Пайшлі ў лінгвістыку, раптоўна у нас проста паднялася тэма. Ну, яна як бы не звязаная, калі Пурбай не думаю, гэта не нападка ў твой бок, абсалютна проста, што такая вось, як бы гэта разважанне, якое са мной застаецца і нікуды мяне не пакідае. Яно трошкі набалеўшае. Я, падаецца, перажыў яго, але проста мне не хочацца ў яго вяртацца. Тыпу, ну, я разумею. Я жадаю, каб мяне выпраўлялі. Вось. Але ў той жа момант, можа быць, не той, каб мне не жадаю, а хутчэй мне не хочацца зацыклівацца на нейкіх штуках, на якіх я ўжо зацыкліваўся. Ведаеце, той момант, калі на некаторыя штукі я згубіў больш часу, чым яны таго вартыя. Нават на мае меркі. Ну, наколькі гэта магчыма. Вось, а потом ён кажа, што плюс 41. Ну, вы бачце, мы размаўляем 10 хвілін, а тэкст я чытаю на працягу ўсёй гульні, а 40 гадзін дадаткова ніадкуль не ўзяліся хутчэй за ўсё, я вам кажу, за пераклад тэксту, таму што чытаў бы я значна хутчэй гэта ўсё. Так. Так. Магчыма, проста кава, гішпанскае пеністае віно. О, я гэтага не ведаў. Ён хоча, каб яго выпраўлялі, а потым паўгадзіны распавядаць, чаму гэта лухта. Не, ну гэта не лухта, выпраўляць, я раблю памылкі. У мяне ёсць памылкі. Проста яны не заўсёды там, дзе вы думаеце. Ёсць тыя памылкі, пра якія я ведаю, я кожны раз кажу неправільна. У мяне яны ёсць, я пра іх ведаю. Ну, я ведаю пра іх існаванне, мне не заўсёды атрымліваецца іх выпраўляць, асабліва на хаду. Я просто кажу, як кажу. І час ад часу мне хочацца сканцэнтравацца на тым, што адбываецца ў падзеях гульні, чым
распавядаць, чаму я раблю памылку альбо не раблю памылку, альбо канцэнтравацца тыпу на памылцы больш, чым на тым, што адбываецца навокал, у гульні, напрыклад. Вось. Добра, вяртаюся. Я просто непісьменны на любой мове. Тая ж самая халера, неважна якая мова, просто непісьменнасць мой лепшы сябра. Так, пачекай, што мы там? У мяне чамусьці PlayStation пераехала. Я не ведаю, у які момант гэта адбылося, але яна зараз у іншым месцы стаіць у мяне пад нагамі. Я не заўважу. Пакуль слухаю пра ўсё гэта, у мяне зараз кава стане. О, блин, беражы каву. Так, блізка, я чую яе песні. Імператрыца верыла ў мяне, верыла ў маё бачанне. Ідэальнасць павінна быць зноў маёй. Адправь мяне, дабярэшся са мной у майстэрню. Майстэрня. Так. А у меня майстэрня няма. Мне трэба вярнуцца ў першы акт, каб сабраць гэта самае. Воркшоп у Арксе. І яно... Так. Добра, мы вось яно якраз таки пропусцілі на выспу. Так, яно у нас адсутнічае, пачаткі адсутнічаюць. Ось, можна будзе пашукаць мод, які можна вярнуцца ў першы акт і забраць. Такім чынам у нас запоўніцца гэта самае, запрацоўніцца квест до конца. Ну, воркшоп яшчэ патрэбна яе знайсці, але ладно. О, пачакайце-ка. Дух дворфа і вось не хапаючага малюнка. Атака шыі? Што? Дзе? Што адбылося? Катушкі перасунулі. Я... Што? Усё, зразумеў. Усё, у мяне... Я зразумеў, пра што, пра PlayStation. Я проста рэальна такі нешта нагамі знайшоў і такі, калі гэта адбылося? Я проста не перасоўваў, я дакладна ведаю. Це яна тут робіць. Ну, яна блізка, гэта літаральна там на... Бокам я разгарнула і ў бок падсунула пад ногі, але гэта нечакана. Я згодны, Пурбай. Сітуацыя сумная лухта. Я шчыра скажу, сумная лухта, і я не ведаю, у гэтага няма добрага вырашэння. Ну, тыпу, я лічу, што вырашэнне гэтага не ў выпраўленнях. Ведаеце, я заўсёды веру ў тое, што некаторыя штукі я буду расказваць не пра мову і не буду расказваць зараз пра сітуацыю, так? Я патлумачу праз іншую штуку. Я лічу, што шмат якія рэчы якасць з'яўляецца з колькасці. Гэта можа... Хтосьці можа са мной не пагадзіцца. Ён так... Я разумею гэту кропку гледжання, я раней так же сама лічыў. Але маё меркаванне такое, што шмат якія рэчы могуць існаваць толькі з-за таго, што існавалі другія важныя рэчы і крутыя рэчы. Існуюць толькі таму, што могуць існаваць іншыя, на першы погляд, менш важныя рэчы. І я скажу, гэта зараз перанясу на мастацтва, але гэта працуе роўна на гэта самае, на абсалютна іншыя, абсалютна не звязаныя тэмы. Гэта можа быць навука, гэта можа быць культура, гэта можа быць нават тэхналогіі, я зноў пра навуку, тады атрымліваецца. Гэта сацыяльныя нейкія фенамены. Яны ўсе адбываюцца з такім, можна назваць гэта крышталізацыяй. То бок, калі ў цябе шмат чаго ёсць, і гэтага больш становіцца, то ў пэўны момант пачынаюць крышталізавацца такія штукі, дзе сыходзяцца некалькі рэчаў, якія бы з меншай верагоднасцю бы сабраліся без нейкай крытычнай масы. Літаральна як фізічны працэс падобны, так? Прыкладаў можна набіраць і цягнуць адкуль заўгодна, але просто я пра разважанне, таму што ў прыклады я тады закапаюся ў прыклады, і калі бы яны ў мяне былі зараз пад рукою, можна было бы цудоўна гэтую тэму паразмаўляць. Але сутнасць такая, што калі ў вас ёсць шмат людзей, якія, напрыклад, займаюцца мастацтвам, чым больш людзей займаецца мастацтвам, тым
больш падвышаецца планка для таго, каб быць выбівацца з гэтага мастацтва, і тады з'яўляецца неабходнасць у з'яўленні чагосьці незвычайнага. І чым больш мастацтва нейкага, напрыклад, існуе, тым больш людзей да яго маюць дачыненне, і тым больш верагоднасць, што чалавек, які мае абсалютна незвязаныя здольнасці, можа дадаць у агульны кацёл вось гэтага ўсяго. Разумееце, то бок той момант, калі адзін чалавек. Потым наступае увогуле новы этап гэтай штукі, якую можна назіраць ва ўсіх такіх працэсах, што ўжо настолькі выкрышталізавалася асобна, тыпу кожны чалавек становіцца ўсё складаней і складаней зрабіць штосьці унікальнае у адзінку. І якасць з'яўляецца ўжо на ўзроўні таго, што гэта цэлыя групы людзей працуюць, каб зрабіць адну здаравенную штуку, інакш, таму што калі гэта будзе рабіць адзін чалавек, яно будзе, табе патрэбна нешта супер унікальнае абсалютна. І якасць з'яўляецца па сутнасці ад колькасці. Яна таму, што ўзнікае, гэта можна сказаць канкурэнцыяй. Некаторыя матывуюцца не канкурэнцыяй, а не абавязкова за канкурэнцыяй. Таму што бываюць сітуацыі, калі людзі далучаюцца да нейкай штукі, таму што яны бачаць гэтыя такія: а ў мяне ёсць набор здольнасцяў, які я магу перакласці. Ён бы не, калі бы не было дастатковай паверхні, скажем так, сутыкнення з нейкай тэмай, то ён бы не ведаў, што ён свае навыкі там можа прымяніць. Вось такія моманты адбываліся, калі пашыралася адукацыя, напрыклад, у людзей увогуле ва ўсім сусвеце. Такія моманты, калі пашыралася доступ да музыкі, калі гэта большая колькасць людзей і мастацтва, калі больш людзей пачало займацца. У навуковым асяроддзі зараз вельмі рэдка і малаверагодна, што знойдзецца нейкі адзінокі вучоны. Такія прыклады ёсць, але іх мала становіцца. Ёсць прыклады, калі праз усю гісторыю, калі гэта з адных асобных нейкіх геніяў, па сутнасці ператвараецца проста ў вялікія каманды, якія працуюць над чым-небудзь. Нават бізнесы, якія будуюць, таксама тая ж самая штука працуе. Бізнесы становяцца больш эфектыўнымі, больш прыбытковымі, калі ўжо не проста адзін чалавек вырашыў, што добрая ідэя было бы купіць тут і прадаць там. І цэлая гісторыю пра чалавека, які прадаваў лёд. Пашукайце гэтую тэму. Чалавек, які гандляваў льдом. Да таго моманту, калі гандляванне льдом было, у сэнсе, што гэта было нармальна, гэта было прям ачмуряць які бізнес. Вось, да халадзільнікаў. Вось, як яго гісторыя склалася, і пра што ён прайшоў. Шмат дзе такога мелкага можна пазнаходзіць. І прыклады гэтага. Гэта, у бок таго, што гэта так працуе. Вось, адзін чалавек можа зрабіць нешта незвычайнае, гэта не кажа, што тыпу адзін чалавек не здольны тут чагосьці зрабіць незвычайнага якаснага, але колькасць ператвараецца ў якасць натуральным чынам. Вось, і таму патрэбна штукі, каб стараліся новыя штукі. І я зараз не казаў пра мову, але вы, думаеце, можаце перанесці з маё меркаванне вось гэтую ідэю, калі вы над ёй дастаткова падумаеце. І калі вы пагаджаецесь, не пагаджаецесь са мной, калі яна вам неяк зразумела будзе стане, будзе зразумела, што я маю на ўвазе пра мову. Это я лічу, што прыкладна такім чынам адбываецца. Мадэратар, дадайце такі падкасты мова, калі ласка. На мове пра мову, як звычайна, вы ж для гэтага контенту прыходзіце ў інтэрнэт. Я таму спецыяльна не пра мову расказваю, я расказваю пра навуковыя розныя штукі альбо штукі, якія мне цікавы. Вось, дарэчы, глядзеў стрым зоркі па Sky, дзе была супраца з музеем Ван Гога, праслязіўся. Цікава, я прапусціў, нічога не ведаў. Ніколі не марыў стаць настаўнікам. Чаго я толькі не марыў. Турбай. Чаго я толькі не марыў. Мы самі можам пагуляцца, мы паразмаўляць прыходзім. Так. Сацыялізавацца. Я не выкладчык, я прям не маю дачынення да выкладання абсалютна ніякага. Абсалютна ноль. У мяне няма досведу выкладання ноль. Яго няма нават у аніякім, нават мелкім выглядзе. Я адзін занятак правёў па астраноміі ў школе. Ось. Таму што мне астраномія вельмі падабалася. Мне трапіла складаная кніга па астраноміі у 10-11-12 гадоў, і я ведаў астраномію на момант гадоў 15-16, я ведаў астраномію лепей, чым тая настаўніца, якая у нас выкладала на астраномію, хаця яна ўвогуле не па гэтай тэме абсолютно была. Вось. А я мільён фактаў ужо ведаў тады. Я ўжо забыўся амаль усе іх.
Ось, але было прям круто. І, каб вы разумелі, складанасць кнігі была такая, што мои бацькі не маглі адолець, а мои бацькі з вышэйшай адукацыяй. Ось, там, але просто мне вельмі космос падабаецца, мне прям маё. Так, толькі досыць выкладання грошаў. Так, я грошыкі на гудні выдаю. Я выкладаю грошы на гудні. З кішэнькі просто бяру і выкладаю. Я выкладчык, я гульнявы выкладчык. Можна адразу выразаць кусок стрыма і запусціць на радыё голас. Я, дарэчы, мяне шакуе кожны раз, калі мы прылятаем на радыё голас, там ідзе падкаст, я ў шоцы. Я не слухаю падкасты, мне вельмі пэўныя падкасты, мне пэўных людзей цікава слухаць. І ўсё, мне вельмі складана просто абы што, тыпу, уключыць падкаст на фон любы. Я не здольны абраць сабе падкаст, і я вельмі кансерватыўны ў гэтым сэнсе. Хто ж ведаў, што досыць ДМ падобна на выкладчыцкі. Я вось не думаю, я не упэўнены, што раней з'явілася. Вось. Я не ведаю. Я не ведаю, як гэта працуе. Я просто, у меня ёсць што ёсць. Так. Прывід азіраецца навокал пакоя. Азіраецца ў пакоі з Incredulous. З моцным дрыжаннем у сваёй галавы і фіксуецца на наборы малюнкаў прям перад ім. Якім дурнем я быў. Крадзеж, гэта была самая лепшая ідэя, мой адзіны шанец, каб працягваць жыць у гэтым горадзе. Ніколі не думаў, што я паспрабую ўразіць групу сірот і нават быць, тым больш, што я буду калі-небудзь раздаўлены клятым големам. Вялікі Томора сказаў мне, што яны упусцяць у мяне сваю маленькую гільдыю, калі я дапамагу ім скрасці малюнак Кема, другой пасіі Кемс. Другой пасіі Люцана, гэта малюнак Кема. Драпілі мы ўнутр нармальна, і пакуль канструкты Кема разарвалі мяне ў кавалкі, яны ўсе збеглі з гэтым малюнкам. Спытаць наконт гэтага Big Tomorrow, дзе яе знайсці. Ты, калі не ведаеш, табе лепей не ведаць. Яе, вось гэтая гільдыя злодзеяў, і гэта набор галаварэзаў. Так. Добра, мне падаецца, малюнак быў. Мне ёсць, вось оно. Дакладна, гэта ў дзяцей было. Гэта гільдыя зладзеяў, гэта вось гэтыя тролі і дзеці. Літаральна проста сіроты. І гэта гільдыя зладзеяў. Чмурэць. Я толькі зараз зразумеў. Я робот. Бип, буп, бип. 1-1-0-0. Вы мяне раскусілі. Так. Я добра распрацаваны. Не здагадаецеся ніколі. Mariusz i Pepiare dnia instrukcji i skaże mał. Мау. Так. Все, у меня инструкции, попередние инструкции зламаны, чат. Что мы далее робим? Так. Глядзіць, я могу просто адразу трыптик это скончыць. Конец стрима. Ну все, я зламаўся. Пойду-ка. Блин, уже час. Чат, блин, так файна сядзім, Ну, шчыра, на гэтым конец стрима. Вы хотели конец стрима, вось вам конец стрима. Мы захоўваемся і скончваем. Час уже. Все, конец, мне патрэбна, мне все, промпт зламаўся, я не могу, я не працую. Ты што я маднею смяецца, гэта яшчэ не распрацаваная функцыя. Не, я не умею смяяцца, гэта немагчыма. Добренько, так мяне раскрылі. Ўсё, я без промпта не працую, вы што думалі? Добренько, чат, я вас перадаю далей. Я прям буду зараз адпраўляць вас далей, таму што трэба ісці працаваць. І што я бачу? Я бачу Бел Эш у Том Брайдеры.
у ремастере першага Tomb Raider. Мы ляцім да яе. Вам я жадаю добрага дня, добра вам адпачыць. Мы заўтра працягнем складваць гэты пазл. Ну, тут, па сутнасці, просто вярнуць малюнак на месца, таму што ён у нас ужо ёсць. І мы ўжо скралі яго. Працягнем далей, па сутнасці, Аркс. Аркс здаравенны, але я думаю, мы спакойна дадзім рады. Мне падаецца, што некаторыя будынкі будуць даволі хутка праходзіцца. У меня ёсць падазрэнне, 2 з іх павінны быць кароткія. Вось, тым больш, што мне падаецца, наша паход у каналізацыі вельмі скараціў пэўныя квесты. Добра, ляцім да Білеш, яна зараз якраз у грабніцах фараонаў, нейкія, я бачу, егіпецкія фоны. Вось, жадаю вам добрага дня, добра вам папрацаваць, калі вы працуеце, добра вам адпачыць, калі вы адпачываеце. Паляцелі.